Уважаемые участники конференции, пожалуйста, проходите, садитесь за стол. Не бойтесь и не стесняйтесь. У президента. Ну, я зараз почну, потом... Нет, так мы же с вами разом модераторы. Не, можно с места, на кнопку нажимаете. Ну что, будем починать? Добрый день, поважанные удельники конференции, коллеги, гости. Уже стало такой доброй традицией напередодні Дня святкування города у нас проводить міжнародную науково-практычную конференцию, присвечаную гісторыі Мінска. Гэта ўжо 7-я па ліку канферэнцыя вось з гэтай серыі мінскі мінчане. Сёлета яна прысвечана 525годдзю надання Мінску магдебургскага права. І у межах вось 4 секцый будуць заслухана сёння каля 100 навуковых дакладаў. Усе выступленні вельмі і вельмі яркія, вось лічачы па іх назве. Можна сказаць, што гэта перыяд, пачынаючы ад археалагічных даследаванняў. Яны даволі шырока праводзяцца ўжо не першы год на Менцы, усе мы пра гэта ведаем з сродкаў масавай інфармацыі. Будзе даклад прысвечаны гэтаму пытанню. І эпоха сярэднявечча, 18-19 стагоддзі. Вельмі шырока прадстаўлены даклады па праблематыцы ваеннай гісторыі. Гэта найперш супрацоўнікі Цэнтра ваеннай гісторыі Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук, прадстаўнікі вышэйшых навучальных устаноў, і таксама ёсць магчымасць у нас падключыцца да онлайн-трансляцыі. Госці з Расіі таксама будуць прысутнічаць. Ну і тэматыка па сучаснай гісторыі таксама будзе прадстаўлена. Усе даклады па выніках сённяшняй нашай канферэнцыі яны будуць апублікаваны. Гэта ўжо будзе традыцыйна наш 6-ы зборнік «Мінскі мінчане», які карыстаецца такім вялікім побытам. Можна адзначыць, што значная колькасць выступленняў, вынікаў навуковых даследаванняў уводзіцца менавіта ў рамках нашай канферэнцыі ўпершыню, што таксама вельмі і вельмі сведчыць пра вось такую папулярызацыю гісторыі Мінска. Хацелася б таксама яшчэ адзначыць, што вось менавіта ў гэты час праходзіць паседжанне пад кіраўніцтвам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Александра Григорьевича Лукашэнкі, дзе абмяркоўваецца канцэпцыя рэалізацыі Нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі. Дырэктар Вадзім Леонідович Лакіза таксама там прысутнічае, таму зараз яго сярод нас няма, але ён далучыцца крыху пазней. Жадаю ўсім удзельнікам канферэнцыі добрага настрою, плённай працы і цікавых дыскусій у межах нашага сённяшняга мерапрыемства. Дзякуй. Хотел бы представить слово модератору, одному з организаторов сегодняшней конференции, загадчику Центра доктора гістарычных навук Голубеву Валентину Федоровичу. Ласка, колькі слов. Но моя задача як модератора давать словы тым, хто запланаваны у нашай праграмцы. І таму я прашу выступіць з прывітальным словам акадэміка-сакратара аддзялення гуманітарных навук і мастацтваў Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, акадэміка,
доктора гістарычных навук, прафесара Александра Александровича Коваленю. Калі ласка, Александр. Уважаемые коллеги, перш чым прадставім слово Александру Александровичу, я тут крыху упусціў такі момант, хочацца прадставіць, што ў нас сёння прысутнічаюць ганаровыя госці. Гэта начальник галоўнага ўправлення ідэалагічнай работы па справах моладзі Мінгарвыканкама Ольга Миколаевна Чамаданова, директор музея гісторыі горада Мінска Галина Петровна Ладзісава. Ну і, дарэчы, нагадаю, што ўсе ўдзельнікі канферэнцыі вось у бліжэйшыя некалькі дзён, здаецца, там па 8 верасня, могуць бясплатна наведаць музей гісторыі Мінска. Ну і зараз прадставім слова акадэміку сакратару аддзялення гуманітарных навук і мастацтваў НАН Беларусі, професору, доктору гістарычных навук Александру Александровичу Коваленю. Дякую. Паважана Ольга Миколаевна, шановные удзельнікі міжнароднай навуковай канферэнцыі, дазвольце мне ад імя Бюро аддзялення гуманітарных навук і мастацтваў вітаць вас ужо на 7-м навуковым форуме, які прысвечаны гісторыі нашай сталіцы Мінску, і зразумела выказаць слова ўдзячнасці ўсім, асабліва нашым гасцям, за магчымасць прыняць удзел у рабоце нашай канферэнцыі. Паважаныя сябры, хочу нагадаць, што так было не заўсёды, калі праводзіліся ў год святкавання горада навуковыя канферэнцыі. Напомню, што першы раз Дзень горада, вот тут прысутнічае Эммануил Григорьевич пацвердзіць, адзначылі ў 1967 годзе вясной 28 мая. І з таго часу фактычна пачалася адзначацца дата нашага горада. Хочу падкрэсліць, што ў савецкі час было не прынята адзначаць даты сталіц гарадоў. Тым не менш, я хочу сказаць, што вот з 1967 года 40 гадоў мы так ці інакш адзначалі дзень нараджэння Мінска, і былі ў нас святы і Мінск-86, і Мінск-87, і Мінск-88 і так далей. А з 2007 года па сумеснай ініцыятыве Інстытута гісторыі, дарэчы, я тады быў дырэктарам Інстытута гісторыі, мы развярнулі працу разам з Мінскім гарадскім выканаўчым камітэтам, і нашы канферэнцыі набылі пастаянную прапіску ў Нацыянальнай акадэміі навук. Мы постоянно запрашаем вялікую колькасць наших сяброў. Раней к нам прыязджалі і з заходняй Европы. Сёння мы дзякуем, што нашы сябры, суседзі из России прыязджаюць і разам з намі вядуць размову аб гісторыі нашай сталіцы. Сучасны Мінск – важнейшы сімвол беларускай нацыі і дзяржавы. Хочу адзначыць, што гісторыя Мінска – гэта гісторыя беларускага народа. Гэта гісторыя мінчан. І я думаю, што сёння будзе раскрыта, што горад мае багатую і слаўную гісторыю, якая не можа выклікаць цікавасці і захаплення. Я хацеў бы, каб вось тыя паведамленні, якія сёння прагучаць, яны былі накіраваны і для падрастаючага пакалення, і сталі вядомым нашым настаўнікам, нашым выкладчыкам у вышэйшых навучальных установах, каб мы фарміравалі грамадскі-патрыятычнае пачуцце падрастаючага пакалення. Гэта вельмі і вельмі важна, асабліва сёння ў наш час.
Мінск з моменту свого заснування з'являвся важним паселішчем, якое мело стратегічне значення і вже у 12 стагоддзі стало центром удзельнага княства. Менавіта ў Мінску была абвешчана і пачыналася беларуская нацыянальная дзяржаўнасць. Сталічны статус замацаваўся за горадам і ўжо ў 1919 годзе, калі Мінск быў абвешчаны сталіцай Савецкай сацыялістычнай рэспублікі. У савецкі перыяд сваёй гісторыі Мінск пачаў імклівае індустрыяльнае развіццё. Мінск з гонарам вынес цяжкія выпрабаванні Вялікай айчыннай вайны, аб чым яскрава сведчыць высокае званне горада-героя, якое было прысвоена Эммануэлю Григорьевичу таксама пацвердзіць у чэрвені, 26 чэрвеня 1974 года. Я быў тады студэнтам гістфака, і мы просто актыўна ўключыліся і былі настолькі мішчане былі ўзрушаны вось гэтай падзеяй, фактычна усе мінчане выйшлі из своих кватэр. Хочу подкрэсліць, я уже говорил, что складаны перыяд германской оккупации. И трэба адзначыць, что такого массового подполля, як было ў Мінску, можно не знайти ни в одной краине Европы. И об этом засведчит загадчик Центра военной истории Алексей Михайлович Литвин. У патрыятычным подполлі Мінска змагаліся не адзінкі і нават не сотні, а звыш 9 тысяч патрыётаў. І мінчане достойно и с гонором выконали свой патриотичный обовязок. Я не могу, коллеги, не привести одно з писем, я уже однойче говорил об этом, якое было дослано из застенок Минской турмы молодым человеком Иваном Козловым. Все задуманное, как видите, по ряду причин не от меня зависит, пока осуществиться не удалось. Правда, очень тяжело терять близкого человека. Но чем вы можете помочь? Слез не надо. К черту слезы. Гибнут миллионы. А чем мы лучше их? Настоящий патриот, тот, кто смело смотрит в глаза смерти. Не надо слез, не надо отчаянно. Наша кровь не прольется даром. Крепитесь, крепитесь, не бойтесь и не отчаивайтесь. Эх, жизнь чертовски хочется. Мстить этим варварам. Вот что нужно делать. И если бы мне удалось, можете представить вы, с каким бы бесстрашием, с каким и с остервенением и крайним наслаждением я бы уничтожал этих гадов ядовитых. И ведь я 2 года назад боролся даже зарезать курочку. Жить, жить, вот как хочется жить. И дальше продолжаю. Сегодня час поменялся, на жаль. У шэрагу краін мы бачым палітыку перапісвання гісторыі, ігнаравання агульнага мінулага народа, якая ўжо прывяла да войнаў памяці, гераізацыі ваенных злачынцаў і здраднікаў радзімы. Сёння не Козловы, не Касьмадемянскія, не Гастэлы, а на шчыт паднімаюцца магчымая нелюдзь. Героизация злочинцев родимы, разбурение помников героев, организации шествия и митингов у гонор ветеранов СС, дискриминации по национальным и мовным предметам, кольоровых революций, экономичному кризису, а частяком и до краху державности, что мы бачим сегодня у нашей соседней краине. Это выклик нам усім, у першую чергу историкам, яким необходимо своечасова реагировать и каб позбавить молодое поколение от гэтай навалы. Як бачна, нацистские идеи не зникли,
што з'яўляецца выклікамі для ўсіх нас і для культуры. Фашызм, пераможаны ў 1945 годзе, зноў падняў галаву, таму што ён, як пустазелле, мае глыбокія разгалінаваныя карані, і калі ўзнікае момант, ён прарастае ў грамадскае жыццё, як рахавая пухліна. Менавіта дзякуючы самаадданай працы жыхароў Мінска, горад здолеў хутка адрадзіцца з руін і вырасці ў адзін з буйнейшых і прыгажэйшых гарадоў Еўропы, і гэта безумоўна. Мы, беларусы, ганарымся тым, што сёння Мінск буйны прамысловы, транспартны, гандлёвы і навуковы цэнтр. Гісторыя горада, як я ўжо гаварыў, гэта гісторыя людзей, гэта гісторыя гараджан, звязана з дзейнасцю цэлага сузор'я выдатных асоб. Сярод іх князі Ўсяслав Брачыславович і Глеб Мінскі, грамадска-палітычны дзеяч і асветнік Мацей Сматрыцкі, заснавальнікі беларускай навуковай археалогіі Канстантин Еўстафій Тышкевіч, адзін з пачынальнікаў беларускага нацыянальнага руху браты Іван і Антон Лускевічы, класікі беларускай літаратуры Янка Купала, Якуб Колас, Максім Богданович і многія іншыя. Менавіта на прыкладзе горада можна вывучаць самыя разнастайныя аспекты жыцця нашых продкаў. Я думаю, што на сённяшняй канферэнцыі менавіта аб гэтых праблемах і пойдзе размова аб тых яшчэ невядомых страніцах, якіх сёння немало ў гісторыі горада і нашых гаражан. Я хочу пажадаць удзельнікам навуковай канферэнцыі творчых дыскусій, каб гісторыя беларускай сталіцы стала яшчэ больш выпуклай і шырока вядомай у беларускім грамадстве і не толькі, а ва ўсім сусвеце. Дзякуй за ўвагу. Дякую, Александр Александрович. Слово мае начальник Галоўнага управления идеологичной работы по справах молоди Мингрукканкама Ольга Николаевна Чемоданова. Уважаемый Александр Александрович, Павел Анатольевич, уважаемые участники конференции, исторические знания, историческая память – это две важные составляющие фундамента, на котором стоит народ, формируется нация. Они лежат в основе сохранения традиций, духовных и материальных, формируют мировоззрение и связанные с ними общественно-политические тяготения жителей той или иной территории или государства. Но, казалось бы, такие близкие по созвучию понятия при этом не являются тождественными между собой. Исторические знания – то, что дала нам наука, документальные источники и свидетельства их интерпретации, описания, оценки и выводы. Историческая память же – это эмоциональные отголоски об этих событиях от людей, ставших их свидетелями или участниками, вольными и невольными. Они передаются от поколения к поколению. Но не каждое событие имеет такую память, а лишь то, боль от которого не утихает столетиями или торжество радости которого продолжает гореть в сердцах людей сквозь века. И вот здесь очень важно понимать, чтобы историческое знание в какой-то момент не стало разниться с исторической памятью. Они должны быть неразрывны между собой. В противном случае произойдет то, о чем когда-то сказал один из философов и писателей Джордж Сантаяна, американец испанского происхождения: «Кто не помнит своего прошлого, обречен пережить его вновь». В преддверии Дня города Национальная академия наук собрала единомышленников, профессионалов и всех, кто неравнодушен к истории нашего города Минска, а также его жителям. Изучая историю отдельных этапов жизни города или происходящим в нем событий, глубоко анализируя деятельность тех или иных исторических личностей, а порой и простых людей, которые повлияли на судьбу горожан, мы закладываем фундамент для будущих поколений, который поможет им хранить традиции и историческую память, как сегодня это делаем мы. Мы помним,
что для нас Великая Отечественная война, хотя никто из тех, кто наверняка находится в этом зале, не застал ее страшных событий, но нам передали эту эмоциональную боль наши деды и наши бабушки. Многие из них уже ушли, но их боль теперь наша. Это боль народа, которая до сих пор не утихла и не утихнет никогда. Спектр вопросов, которые сегодня будут рассмотрены как на пленарном заседании, так и в рамках работы секции, он очень широк. И это правильно. Вопросы конфессиональной жизни минчан, благотворительной деятельности, поддержания правопорядка в разные исторические периоды, истории борьбы с фашистскими оккупантами в годы Великой Отечественной войны и многие другие вопросы помогут сегодня нам абсолютно по-новому взглянуть на текущую жизнедеятельность города. Через призму веков, можно сказать, оценить значимость той или иной деятельности и ее роли в последующем развитии. Все это дает нам, идеологам, материалы для выстраивания общественного диалога с населением, который базируется на фактах и конкретных примерах, позволяет вызывать доверие к тому, кто этот диалог ведет. А это лежит в основе государственной политики, заложенной и реализуемой нашим президентом Александром Григорьевичем Лукашенко. Только правда и факты. Только так мы можем идти к людям и разговаривать с ними. От имени Минского городского исполнительного комитета и себя лично я хочу пожелать всем участникам конференции плодотворной работы, успешного поиска истин и порой в сложно запутанных узлах нитей времени, событий и фактов. Вместе с этим желаю также в рамках сегодняшней работы заложить изучение и новых направлений, которые еще более усилят общественный диалог, построенный на достоверной информации о прошлом и ее связи с будущим. Дорогие друзья, примите также и искренние слова благодарности за вашу работу и за то взаимодействие, которое сегодня выстраивается между научным сообществом и органами государственной власти. Только вместе и только сообща мы можем строить и развивать наше государство, сохранить и передать его будущим поколениям. Особенно остро все это мы ощущаем с вами именно сейчас, наблюдая за теми процессами, которые происходят в соседних государствах и далеко за пределами нашей страны. Мы видим, как там далеко и также далеки от наших ценностей и идеалов, которые формировались белорусским народом веками. Время выбрало нас. Это девиз 7-го Всебелорусского народного собрания, но он же актуален для каждого, кто сегодня патриот своей страны и готов трудиться за ее благополучие и мирное будущее. Для каждого, кто находится в этом зале. Уважаемые участники конференции, я хочу сказать вам в добрый путь, путь знания и созидательного труда. Спасибо. Спасибо, Ольга Николаевна, за такие теплые слова. Будем надеяться, что действительно так оно и будет. С приветственным словом приглашается к выступлению директор Музея истории Минска Галина Петровна Ладисова. Ласка, Галина Петровна. Поважаний президиум, поважані удельники конференції, ад імя Державної установи Музей історії города Мінска дазвольце таксама вітаць вас на высокай навуковай нарадзе, прысвечанай 525годдзю атрымання горадам магдебургскага права. Галоўная місія нашага яшчэ зусім маладога музея заключаецца ў вывучэнні, захаванні і інтэрпрэтацыі шматвяковай багатай гісторыі старажытнага Мінска. А навуковы прынцып захоўвае сваю вызначальную ролю пры пабудове экспазіцый і выставак, якія адбываюцца ў музеі. Аснову фонду музея складае калекцыя артефактаў з археалагічных раскопак Мінска 11-19 стагоддзяў, перададзеныя Інстытутам гісторыі.
Таму заканамерна, што інстытут і музей звязваюць агульныя мэты і інтарэсы. У гэтай сувязі правядзенне чарговай навуковай канферэнцыі «Мінск і мінчане 10 стагоддзяў гісторыі», прысвечанай самым розным аспектам і накірункам гісторыі Мінска, набывае асаблівую актуальнасць. Упэўнены, што канферэнцыя стане значнай з'явай у шэрагу мерапрыемстваў да Дня горада, і яе вынікі будуць служыць асновай для далейшага развіцця структуры і ўдасканалення экспазіцый музея, паглыбленню ведаў аб мінулым Мінску, росту гістарычнай адукаванасці жыхароў горада, іх кансалідацыі, выхаванню гарадскога патрыятызму. І ў гэтай сувязі дазвольце выказаць словы вялікай падзякі кіраўніцтву інстытута, менавіта дырэктару інстытута Вадзіму Леонідовичу Лакізе за падтрымку і правядзенне публічных лекцый у Мінскай гарадской ратушы па самых актуальных накірунках даследаванняў гісторыі Мінска. І таксама асабіста даследчыкам Андрею Войцяховічу, Александру Доўнару, Вадзіму Кошману, Олегу Дзярновічу, Наталі Полтаржыцкай, Ірыне Ганецкай, Філіпе Падбярэзкіну, Сергею Трацяку і, канешне, многім іншым. Спадзяёмся, што вось такое ўзаемадзеянне паміж супрацоўнікамі інстытута і музеем будуць працягнуты. І ад імя музея, калектыву музея, мы таксама віншуем усіх з надыходзячымі святамі, Днём горада і Днём народнага адзінства. Жадаем стваральнай працы, энергіі, вялікіх магчымасцяў, высокіх памкненняў на карысць нашай цудоўнай сталіцы горада-героя Мінска і нашай бацькаўшчыны. Ну і, канешне ж, запрашаем удзельнікаў канферэнцыі наведаць экспазіцыі і выстаўкі, якія размяшчаюцца ў верхнім горадзе, ракаўскім прадмесці, лошадскім сядзібна-паркавым комплексе. Асабліва хочацца запрасіць вас усіх наведаць нашу экспазіцыю археалагічнага музея, таму што ўпершыню мы дэманструем унікальныя фрагменты тканіны з пахавання 12-13 стагоддзя, перададзеныя інстытутам гісторыі музею на часовае захоўванне і для правядзення рэстаўрацыі і кансервацыі. Гэта пахавальная тканіна з замчышча, з раскопак даследаванняў Тарасенкі, якія адбываліся ў Мінску ў 1949-51 годах. Ну і, канешне ж, для такога экспанавання была праведзена вялікая праца, такая сумесная, але яшчэ трэба узаемадзейнічаць разам, каб удакладніць атрыбуцыю гэтага фрагменту гэтай тканіны, зрабіць фізіка-хімічны аналіз. Спецыяльна для дэманстрацыі гэтага артефакта была зроблена вітрына, такая 4 метры, больш за 4 метры. Таму нам хочацца, каб вы таксама пазнаёміліся, паглядзелі і спадзяёмся, што ў далейшым гэта будзе не першы такі унікальны артефакт, які будзе экспанавацца ў нашым музеі. Яшчэ раз жадаем поспехаў канферэнцыі, удзельнікам канферэнцыі і усіх з надыходзячымі святамі. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй, Галіна Пятроўна. Сапраўды вельмі плённае супрацоўніцтва з вашым музеем і
думаю, што яно будзе працягвацца і надалей. У нас вельмі шмат новых артефактаў, якія мы будзем з вашай дапамогай Так. Материалы з вашай дапамогай Ну, дэманстраваць спадзяёмся. нашим жыхарам Так. горада. это Калегі, одна из важнейших наших задач. Мы это все разумеем. Да, дякую. Калегі, прапановую перайсці да дакладаў. Першым у нас пазначаны Войцехович Андрей Вячеславович, ужо яго прозвішча гучала, кіраўнік археалагічных даследаванняў на рацэ Менцы, які вось зараз з нецярпеннем чакаем прадставіць нам апошнія вынікі даследаванняў у 2024 годзе на гарадзішчы Менка. Калі ласка, Андрей Вячеславович. Добрый день, уважаемые участники конференции. Достаточно много уже сказано, сегодня было, уже упоминали о археологическом комплексе на реке Менка. Но немножко вам напомню, что в прошлом году, согласно поручению Совета министров Республики Беларусь, на археологическом этом комплексе начались масштабные исследования, целью которых было подтвердить или опровергнуть версию о том, что поселение являлось древнерусским городом, который, возможно, мог быть летописным Минском. В 2023 году мы получили достаточно богатый материал, который также был представлен на различных конференциях и публикациях. В этом году работы продолжаются. Начались они в конце апреля, идут до сегодняшнего момента. Сегодня также раскопки проводятся. И вот я вот сразу после доклада отбуду туда. Вот. В прошлом году главным, наверное, событием это было исследование вала Большого Городища. И в конце осени мы обнаружили и раскрыли следы деревянных конструкций городней, которые являлись дерево-земляными укреплениями стен города. И в этом году исследования этих стен были продолжены. Вот схема центра этого комплекса, и красным обозначено место проведения раскопок, именно раскопы. Это большой раскоп самый на месте прорезки вала, раскоп на Малом Городище и три раскопа на посаде первом и один раскоп на посаде втором и раскоп на площадке Большого Городища. Вот здесь они все показаны. В результате исследований вала были расчищены остатки клетей двойных, которые составляли основу дерево-земляных укреплений. Средний размер такой клети – это 14 на 8 метров. Сложены они были из дубовых бревен. Высота клетей, высота стены достигала 6-7 метров. Клети были заполнены глином и глеем. Благодаря этому дерево сохранилось в достаточно такой степени. В Восточной Европе, наверное, нет остатков оборонительных сооружений такой сохранности. И это делает их действительно очень уникальными. Что еще было обнаружено? То, что в какой-то, вот еще добавлю, что радиоуглеродный анализ дерева, проведенный в прошлом году, показал, что время сооружения клетей, вероятнее всего, относится к 990 годам. Вот, тем самым это место становится городом, то есть огороженным таким, то есть местом, которое имеет укрепление, то есть городни огороженным.
В заполнении клетей были найдены многочисленные фрагменты керамики, вещи, здесь вот височное кольцо, подвески, перстень, наконечник стрелы, также около 12 деревянных лопат. Все эти материалы датируются X, началом XI веком, что, собственно говоря, и подтверждает вот радиоуглеродный анализ. Также вот такие вот интересные моменты были выявлены. Вот на одном из окончаний бревна были вырезаны, предположительно, кабаньи клыки. Вот и в одном из деревьев была вживленная челюсть кабана. Вот. Такие вот примеры таких священных дубов известны и также вот относятся к языческому времени. Еще одним интересным фактом было то, что в какой-то момент задние чашки срубов прогнили, и срубы начали проседать, заваливаться в южную сторону, то есть в сторону площадки городища. Вот. Для того, чтобы это падение предотвратить, начали сооружать подсыпки из песка, и в конце концов образовался вот этот песчаный вал. Кроме этого, со стороны реки Менки были обнаружены еще два дополнительных ряда укреплений, которые были выполнены совершенно в другой технике, чем вот эти вот срубные клети. Это гаковые конструкции, то есть дубовые бревна, уложенные вот в несколько, в 4 венца, и их удерживали такие бревна с крюками на концах, они тут называются гаки, а сами бревна для того, чтобы придать им большую устойчивость, они в грунт крепились такими большими деревянными гвоздями-штекелями. Вот. Это совсем другая технология. И первый, вот, ближайший до клетей ряд, он был предназначен для удержания вот этой песчаной насыпи, которыми засыпали клети. Потому что если клети были заполнены, как говорю, глиной и глеем, то вот эти уже, этот ряд заполнен песком, и он вот по стратиграфии как раз соотносится вот с этой подсыпкой. Еще одна ближайшая конструкция к Менке, она была заполнена тоже суглинком, вот, и поэтому сохранилась вообще в идеальном таком виде. Вот ближайшие аналогии таких вот конструкций каковых это найдены на территории Польши в Гнезда резиденции короля Мешка I. Вот тоже это середина X, начало XI веков. Вот. Конечно, это только предварительные еще материалы и информация, требующая большего уточнения и интерпретации. Вот было принято решение, вот исходя из уникальности этих конструкций, их законсервировать. Поэтому 3 клети и часть вот этих вот нововыявленных оборонительных сооружений были вынуты и вывезены в Гомель, где специалисты, которые имеют большой опыт в реставрации, консервации мореного дуба, сейчас ими занимаются. И после того, как, наверное, это займет не меньше года, пройдет все вот эти вот этапы реставрации и консервации, эти конструкции будут воссозданы, надеюсь, будут воссозданы в новосозданном музее. Также проводились работы на площадке Большого городища. К сожалению, большая часть культурного слоя в раскопе повреждено материалами с различными этапами перестройки
усадьбы, которая существовала там в 16-19 веках. Но, однако, были получены достаточно интересные материалы древнерусского времени и зафиксирован в юго-западной части раскопа следы мощного пожара, который прошел в древнерусское время в XI веке. Из материалов найденных это вот костяной кистень, крестик с эмалями, несколько свинцовых пломб, элементы упряжи коня, элементы одежды XI-XII века, многочисленные ножи, ключи и другие материалы этого времени, ну плюс, конечно, большое количество фрагментов керамики. Но самая интересная находка – это находка погребений. Было найдено 3 погребения, 2 из них вот в таких вот могильных ямах, выкопанных в материковом грунте, и одно еще в яме, которая уходила в профиль. И сейчас мы вот сделали прирезку и будем открывать, я думаю, понедельник, вторник мы откроем еще 3 погребение. Вот. Контекст этих погребений позволяет нам утверждать, что недалеко существовала церковь, храм, потому что за стенами города погребения могли осуществляться лишь в одном случае, если это были прицерковные погребения. Это достаточно много есть аналогий в древнерусских городах. Но, опять же, мы пока предварительно датируем их XI-XII веком, но, конечно, требуется уточнение. Эти погребения могли быть и, допустим, там, какого-нибудь XIV-XV века. Для этого мы, опять же, возьмем образцы кости на радиоуглерод и, скорее всего, в следующем году продолжим раскопки именно вот этого участка, чтобы действительно посмотреть и убедиться, стояла ли здесь церковь, либо не стояла. И открыть еще погребения другие, которые нам позволят более четко датировать вот это вот кладбище. Также раскопки проводились на площадке малого городища и был прорезан вал. В результате найдены следы также деревянных клетей, которые стояли по краю площадки городища. К сожалению, деревянные элементы не сохранились, так как это высокий, очень сухой участок. Но, судя по оставшимся следам, клети имели такую же конструкцию, как и клети большого вала. Они также завалились на внутреннюю сторону городища и были подсыпаны песком. И конструкция подсыпки полностью совпадает с конструктивными особенностями большого городища, что может говорить, что все вот эти работы проводились в одно время. На самой площадке городища возле противоположного вала были выявлены следы сгоревшей клети. Вообще очень мощный пожар был практически по всей площадке городища, зафиксированные более ранними исследователями и нами. Были взяты образцы угля для радиоуглеродного анализа, который нам позволит датировать этот пожар. В пожаре были найдены многочисленные фрагменты наконечников стрел, боевой топор, различные предметы, связанные с дружинной культурой, заклепки, которые могли происходить от деревянных щитов, и также другой материал древнерусского времени. Вот, что, в принципе, показывает эти материалы, что на малом городище находились представители дружины высшего элитарного сословия, и был какой-то разгром военный, и малое городище практически все сожжено. Также раскопки прошлого и этого года показаны, что соседняя часть большого городища, юго-западная, также подвергалась мощному пожару. Вот, опять же, дальнейшие исследования и анализы покажут нам, дадут нам время этого конфликта и пожара. Работы проводились на посадах,
в том числе в районе ювелирной мастерской, которую мы уже не один год расследовали. Этот раскоп позволил показать нам, очертить границы этой мастерской. Мы уже вышли за ее пределы. Но, к сожалению, в одном из углов раскопа мы наткнулись на крыницу, и раскоп был полностью залит водой. Вот, и дальнейшего исследования проводить было невозможно. Буквально позавчера мы туда посмотрели. Крыница благодаря засухе иссякла, и мы вот, в принципе, на следующей неделе надеемся его, пока дожди не начались, полностью закончить. Из материалов найдена такая вот железная подвесочка в виде молоточка, тора, КПУшка бронзовая, различные накладки, керамики, и очень важная находка – это пуговица с таким вот ликом Христа, выполненной в византийском стиле. Такая пуговица может дробниться, происходить от облачения священника. Притом священника достаточно высокого ранга, и датироваться она может также XI-XII веком. Следующие вот, большие раскопки – это 3 раскопа на посаде 1. В этом случае к раскопу 2023 года были прирезаны еще 2 раскопа. В результате также найдены многочисленные материалы. Во-первых, это материалы первоначального времени заселения славянами этой территории. Вот Восточное кольцо пасторского типа 9-10 веков. Также различные накладки этого времени. К древнерусскому времени основные материалы, конечно, относятся. Это вот накладка с такими змеями свинцовые, украшения женские, нательный крестик, многочисленные бусы, фрагменты керамики. И в этом же раскопе были найдены следы большой печной ямы, в основе которой вот печи жорнов лежал и обложены камнями, и соседние хозяйственные ямы, где найдены также вещи, принадлежавшие достаточному зажиточному человеку, предмет вооружения и элементы упряжи коня. Следующий раскоп также прирезался к раскопу 2023 года, который в прошлом году мы вышли на усадьбу, предположительно, купца богатого. Вокруг раскопа сделаны вот прирезки такие, но в этих прирезках мы уже вышли за границу усадьбы, и материалы были не столь впечатляющие, как в прошлом году. Это бытовые вещи, опять же, украшения, ключ такой и фрагменты керамики, вот 3 горшка с таким вот клеймом в виде креста. Все материалы датируются также XI-XII веках. И третий раскоп был заложен в части посада, где еще до сих пор не проводились какие-то работы. Скульптурный слой очень здесь сильно поврежден распашкой, он небольшой, до 40 сантиметров. Обнаружены следы печи каменки, работы там еще идут, сейчас разбираются объекты, но предварительно здесь вот найдены, опять же, вот такой подвеска в виде молоточка, различные накладки, очень любопытные фрагменты височного кольца с птицей пятилучевого. Это такое этническое украшение северян, Подонья территории. Опять же, многочисленные, более десятка пломб XI-XII века. Вот, собственно говоря, вот итоги работ этого года. Это, конечно, очень поверхностно и ретроспективно, потому что предстоит еще обрабатывать материал, он еще достаточно в таком сыром виде, но мы можем с уверенностью говорить, что поселение на реке Менка являлось древнерусским городом, значительным городом, который имел деревянные укрепления, которые достигали вот шириной около 20 метров и имели высоту до 7 метров. Это были очень крупные, значительные укрепления, которые не уступали по своей значимости укреплениям деревянным Минска на Свислочи. Они, собственно, были сопоставимы по
своим вот таким габаритам. И дело в том, что они были выполнены немножко в разных технологиях. Если вот эти клети, а это были характерные для древнерусского города X-XI века, то укрепления на Минске и на Свислочи – это уже укрепления, которые были характерны для XII века. Также мы, вот как я уже говорил, выявили предположительно следы церкви, храма, который мог располагаться на площадке Большого Городища. Конечно, любой древнерусский город – это был центр христианизации, особенно вот на ранних этапах, когда еще христианизация только начиналась и шла борьба с язычеством. И, конечно, этот город мог и должен был являться таким центром, и церковь там была обязательно, потому что мы достаточно большое количество нательных крестиков обнаружили в течение вот этих вот исследований. Крестики, начиная от самых ранних, конца X, начала XI веков, и до таких вот уже более развитых, это XI-XII веков. В прошлом году недалеко вот от этого места в раскопе было найдено переносное кадило. И опять же в этом году пуговица от облачения священника. Все, конечно, это свидетельствует, что была церковь. И возможно, если вот в следующем году будут проводиться какие-то работы, мы попытаемся локализовать место этой церкви. И если это действительно будет церковь ранее, то это, наверное, вот первых будет самый ранний храм Центральной Белоруссии найдены. Вот. Опять же, материальная культура посадов свидетельствует о городском характере населения, типичным для древнерусского города, и мы можем теперь на 100% утверждать, что перед нами крупный древнерусский город, который можно отождествлять с летописным Минском, который до княжеского периода, который был центром волости, возникший в 990-е годы, как город Киевского княжества, потом на каком-то этапе, скорее всего, в XI веке, он был передан Полоцку и стал порубежным городом Полоцкой земли и существовал до конца XI века как центр волости. Потом, когда Минская волость стала княжеством, возникла необходимость в возведение нового города, княжеского города, который был возведен на Свислочи, а город на реке Менке буквально за несколько десятилетий до середины XII века полностью угас, и уже к середине XI века жизнь здесь практически прекратилась. И возродилась только в XIV-XV веке. Вот, если коротко, вот наши выводы. Спасибо, Андрей Вячеславович. Действительно, проводится достаточно такая масштабная работа по изучению городища. Она будет продолжена. Хочу напомнить, что в прошлом году Андрей Вячеславович получил именно вот за комплекс этих исследований звание «Минчанин года». Еще раз поздравляю вас. Пожалуйста, Валентин Федорович, вам слово. Вам раскопках. Вось мы все были просто захоплены вашим рассказом. А зараз слово предоставляется Скіп'ян Анастасії Анатоліївні, кандидату історичних наук, доценту, вядучому навуковому супрацовнику Інституту історії Національної академії наук Білорусі з докладом на тему «Сторонки конфесійного життя Мінська першої полови 17 століття». Будь ласка. Вітаю всіх щиро. Насамрэч было некалькі нечакана апынуцца на пленарным паседжанні. У мяне даклад фактычна звязаны з вельмі невялічкім такім старонкай, менавіта тым, якая барацьба разгортвалася, ці як мінчане рэагавалі на тую сітуацыю рэлігійную, якая складалася ў горадзе на канцы 16-го, пачатку 17 стагоддзя. То есть сёння мы з вами якраз пачуем, ці я паспрабую паказаць, якім чынам яны шанавалі тыя ці іншыя святыні, як гэта адбывалася ў публічнай прасторы горада і як гэта адбывалася ў судовай прасторы. Трэба сказаць, што якраз перыяд канца 16-го, пачатку 17 стагоддзя ён сапраўды быў вельмі бурлівы, бо гэта быў час рэлігійных змен, тады, калі масава пачынаецца адыход ад пратэстантызма
сярод шляхты у бок каталіцтва, а сярод мяшчанства, якое было падставай менавіта большасці, на якой крутаваліся царкоўныя абшчыны ў горадзе, у бок уніяцтва. Якраз вось все тыя спрэчкі, якія разгортваюцца ў горадзе, яны звязаны былі менавіта з гэтымі момантамі. І трэба сказаць, што рэлігійныя пачуцці яны, канешне, адыгрывалі значную ролю, але пераважна былі яны звязаны з маёмаснымі пытаннямі. І менавіта тым, каму будуць належаць храмы, каму будуць належаць багацці гэтых храмаў, і з чым і хто будзе распараджацца тымі святынямі, якія былі на той момант у горадзе. Так, справа ў тым, што ўсе святы, якія адбываліся ў горадзе, з якімі яны былі звязаны, яны ў нас дзеліліся на некалькі прастораў. Гэта на публічную і прыватную. І былі у нас свецкія, рэлігійныя там ці інакш, і вось у горадзе якраз пра што мы сёння. Чаму не парагортваецца? Мы якраз пагаворым пра публічныя рэлігійныя святы, ці не святы, а проста святкаванні, так? Гэта шэсці, працэсіі і ўсё звязанае з імі. То есть, з чым яны былі выкліканы і з чым яны былі звязаныя. Ну, пакуль у нас там не працуе. Справа ў тым, што ў горадзе святкавалася святаў некалькі тыпаў. Гэта былі агульнагарадскія і агульнадзяржаўныя. Агульнадзяржаўнымі святамі гэта былі каранацыі манархаў, гэта былі святы, напрыклад, ужо ў 17 стагоддзі, працэсіі Божага цяла, на якім павінны былі прымаць удзел прадстаўнікі ўсіх канфесій, нягледзячы на сваё веравызнанне, і праваслаўныя, і уніяты, і католікі. І, дарэчы, не ўдзел у іх караўся вельмі вялікім грашовым штрафам, і за гэтым сачылі як гарадскія ўлады, так і прадстаўнікі цэнтральнай улады. А распараджэнні гэтыя выдаваліся зноў жа цэнтральнай улады, яны прапісваліся ў цэхавых статутах гарадскіх, яны маглі падкрэслівацца на нейкіх іншых узроўнях. І вось агульнагарадскія святы, яны былі звязаны з тымі падзеямі, якія адбываліся тут. Гэта, напрыклад, пачатак пасяджэнняў сесіі трыбунала, а Менск быў у нас адной з трыбунальскіх сталіц разам з Вільні і Наваградкам. Гэта, напрыклад, адкрыццё магістрацкіх сесій у самім горадзе. Гэта прыезд ваяводаў ці іншых высокіх ураднікаў. То есть, насамрэч, мала чым адрозніваецца, так, ад сучасных у нас. І, канешне, самай вялікай нагодай гэта было ўшанаванне святынь. Якія ж святыні шанаваліся ў Менску і з чым былі яны якраз звязаныя. І так, самай шаноўнай святыні, з якой звязана больш за ўсё ў нас урачыстасцю, гэта, канешне, быў абраз Менскай Божай Маці, якая лічыцца ў нас пакравітелькай горада, якая ў нас з'яўляецца аднім з элементаў гарадскога герба, нягледзячы на тое, што яны там мяняліся па свайму ўзору. Так, гэты абраз выглядае зараз. Мы бачым, што ён, нягледзячы на тое паданне, што ён паходзіць і належаў пэндзелю евангеліста Лукі, ён мае вельмі мала агульнага з візантыйскімі абразамі і так далей. І лічыцца тое, што мы з вами бачым, гэта вынікі перамалёўкі абраза у 17-18 стагоддзі, якая адбылася менавіта ў выніку той канфесійнай барацьбы, якая разгарнулася ў горадзе. Справа ў тым, што ўжо ў 1506 годзе, нягледзячы на тое, што ў нас датуецца першая узгадка 1500, што ён па рацэ, як бы з Кіева прыплыў. Але ўжо дакладна вядома, што ў 1506 годзе абраз захоўваўся ў Менскай царкве. І першапачаткова лічылася, што захоўвалася яна ў царкве святога Спаса, адкуль яна была перанесена ў замкавую прачысцінскую царкву, кафедральны сабор, а пасля яшчэ чарговая яе вандроўка. Гэта будзе ўжо ў сабор Святога Духа ці базыльянскі. І вось якраз пра гэтыя вандроўкі мы з вами і пагаворым. І таксама, хто іх ажыццяўляў і з чым гэта было звязана. Справа ў тым, што абраз ужо на канец 16 стагоддзя лічыўся цудатворным і быў вельмі багата упрыгожаны вотамі, якія больш характэрны у нас для каталіцкага культа, так? Але тым не менш, вось у Мінску праваслаўная ікона шанавалася такім жа чынам. А менавіта ікона была абкладзена грыўнымі, ланцугамі, клейнотамі, залатымі, чырвонымі, талямі і пярсцёнкамі.
то есть падзякамі за выкананне нейкіх пажаданняў, за выратаванне ад хваробаў, ад калецтваў і гэтак далей. Самае цікавае, што распараджаліся гэтымі клейнотамі і самім абразом не царкоўны прыч, не мітрапаліч'я ўлада, якая недалёка мела свой двор, а распараджаліся гараджане. Справа ў тым, што ўжо на канцы 16 стагоддзя ў Менску існаваў шэраг брацтваў. Нагадваю, што праваслаўныя брацтвы яны існавалі пры кожнай царкве, гэта былі так званыя медовыя брацтвы. Збіраліся прадстаўнікі звычайна цэха ці прыхаджане гэтай царквы на святы пакравіцеляў сваіх, сыцілі мёд, так, і складалі брачыну, то есть такія вечарыны, на якіх ушаноўваліся і святыя, то есть спачатку яны ішлі, слухалі малебен, потым ішлі на святкаванне ўжо на святочную вячэру. Так вось, і менавіта яны ўжо ў 1592 годзе адзначалася, што царкоўнае брацтва было пры кафедральным саборы, але яно апекавалася не над сабор, а менавіта над абразом. То есть яно сачыла за захаваннем каштоўнасцяў, яна сачыла за тым, каб была зроблена аправа належная, яна сачыла за тым, каб адбываліся неабходныя малебны, ставіліся свечы і так далей. Ёсць узгадка статута гэтага брацтва, то есть мяшчане зрабілі немалую складанку ў 1592 годзе, на грошы якіх закупляўся мёд для сычання, даходы ад продажу, яны 3 дні ў год маглі яго прадаваць, ішлі на падтрымку саборнага храма, там быў заснаваны шпіталь, там была заснавана школа, где вучыліся грэцкая і руская мова. Таксама і брацтва прызначала ўстаўнікаў для саборнай царквы. То есть мы на гэты момант бачым, што значна раней тут уже дзейнічае такая арганізацыя, якая кантралюе фактычна ўсе фінансавыя патокі. І вось паўстала пытанне пасля перахода ў унію, каму гэта ўсё будзе належаць, так? Хто будзе распараджацца усімі гэтымі каштоўнасцямі, мёдам, шпіталём, школай і тымі акладамі, якія былі вакол царквы. Справа ў тым, што ўжо на канец 16 стагоддзя, нягледзячы на тое, што Менск быў ваеводскім цэнтрам і мы не можам скардзіцца на заняпад у гандлі, цэрквы праваслаўныя прыходзяць, падупадаюць. Настолькі, што з саборнай царквы ўсе каштоўнасці, якімі была абкладзена ікона, і каштоўны аклад срэбраны, які быў зроблены на грошы менскага бурмістра, яны былі зняты з абраза, вынуты з храма і аднесены ў брацкі дом для лепшага захавання. І такім чынам, калі ўжо было заключана унія і уніяты паспрабавалі адабраць гэтую царкву, аказалася, што тых каштоўнасцяў, якімі б яны маглі распараджацца, у іх руках не засталося. Яны перайшлі да праваслаўных, якія ў 1611-12 годзе ствараюць новае брацтва, так, і забіраюць з сабою усе гэтыя каштоўнасці. І тут разгортваецца барацьба менавіта за сам абраз, каму ён будзе належаць. Так? Аклад забралі, каштоўнасці забралі, шпіталь забралі, але абраз знаходзіцца ў нас в саборнай царкве, якая зараз перайшла у распараджэнне уніятаў. Царква падупалая, царква патрабуе рамонту, і уніяцкія ўлады, у першую чаргу мітрапаліт Рагоза, за ім і Руцкі, яны ідуць па іншаму шляху. Яны вырашаюць не аднаўляць саборную царкву, Прачысцінскі сабор, а зрабіць новы цэнтр, а менавіта пабудаваць новы храм Святога Духа, які быў закладзены у нас яшчэ ў 1595 годзе, але якраз ужо да 1616 года быў адбудаваны як драўляны, то есть і становіцца ў тым ліку пазней цэнтрам базыльянскага кляштара. І вось у 1616 годзе было вырашана перанесці гэты абраз з былой саборнай царквы у уніяцкую. Зроблена гэта было ў тым ліку і таму, што ў Мінску на 16 год адбываецца выбух выступленняў мяшчан, якія незадаволены той сітуацыяй, якая складаецца ў горадзе. Пры тым, што на гэтую сітуацыю нават вельмі скардзіцца сам мітрапаліт. Ён піша, што саборная царква ў Мінску прыйшла ў заняпад, хаця там і ёсць цудатворны абраз. Сам абраз таксама да халашчэння прыйшоў, срэбра страціў, то есть аклад садраны з яго. А для памнажэння веры і аздаблення абраза і брацтва пры ім трэба вярнуць ад праваслаўных млын, шпіталь, дамы жабчынскія з грунтамі, то есть все, што было падаравана калісьці мяшчанамі на яго карысць.
і нейкім чынам ажыццяўляць дазор за шпітальным брацтвам і царквой. Для гэтага мешчане пачалі нападаць на сабор Святога Духа. Яны раскідалі калакольню, яны падпалілі манастырскія будынкі, яны збіраліся натоўпамі, пры тым, што на чале з бурмістрамі, так, і рабавалі гэтую маёмасць, то есть усім чынам спынялі нейкім чынам дзейнасць базільян. І было вырашана такім чынам перанесшы святыню, ну, арганізаваць, скажем так, новае месца культу і спыніць вось гэтыя напады, то есть нейкім чынам суцішыць гэтую барацьбу. І вось якраз у дзень Святой Троіцы, тады, калі адбываліся традыцыйныя якраз шэсці з гэтым абразом, які арганізоўвала праваслаўнае брацтва, было вырашана якраз арганізаваць і гэта. На Троіцу гэтага зрабіць не ўдалося, дзякуючы ўсім гэтым канфліктам, і ў выніку дзень быў прызначаны на 18 кастрычніка 1616 года. І абраз быў перанесены ў царкву Святога Духа. Прылесні, калі ласка. Не працуе чамусьці. Гэта якраз, яшчэ раз, мы потым вернемся да гэтых акладаў. Далей, калі ласка. І так, вось куды яны пераносіліся. Гэта якраз выява 1800 года, тады, калі мы яшчэ бачым, як выглядаў у нас высокі рынок. Вы якраз бачыце, гэта царква Святога Духа уніяцкая, так, якая пачала вымуроўвацца ў 30-е гады 17 стагоддзя. Яна ўжо на канец 18-го набывае такі выгляд, широко прыгожаны іконамі. І вось якраз в працэсе яна ішла праз высокі рынок з мітрапалічнага двара, выходзіла на Саборную плошчу і праз Саборную плошчу кіравалася у манастыр. Для таго, каб было лепш зразумела, як ён выглядае, вось гэта якраз прамалёўка 1843 года, як выглядаў сабор Святога Духа, і так, як зараз ён адноўлены. Дарэчы, заўтра усе ахвотныя могуць яго наведаць. Так. Што сабе уяўляла гэтая цырымонія? На жаль, вельмі рэдка у нас у 16-18 стагоддзях хто-небудзь занатоўваў ці замалёўваў такія старонкі жыцця. Гэта былі звычайна парадныя партрэты, але мы маем вельмі цудоўны прыклад. Гэта гарадзенскі абраз, але тым не менш ён паказвае, як у гарадах Беларусі адбываліся вось такія ўрачыстасці. І гэта менавіта якраз урачыстасць перанясення святога абраза ў горадзе. Як мы бачым, гэта вялізная працэсія, якая рухаецца ад адной царквы да другой, звычайна праз ратушу, па вуліцах горада, па найбольшых яго кропках, у якой удзельнічаюць прадстаўнікі зноў жа ўсіх канфесій, а таксама ўсіх гарадскіх карпарацый, рамесных, духоўных і гэтак далей. І рухаюцца яны ў пэўнай працэсіі. То есть на чале ідуць святары. Вось, можа, там бачна, так? Потым кіраўнікі горада і кіраўнікі ваяводства. Менавіта там толькі яны могуць быць конныя, так? Потым... Так? Не. Вось, яшчэ раз. То есть мы бачым, што людзі едуць і конныя, і ў вазах, у карэтах, то есть, што паказвае на высокі статус усіх удзельнікаў, так? А за імі ідзе натоўп жыхароў горада. То есть менавіта так арганізавана працэсія. То есть мы бачым і каталіцкіх, то есть вось так маглі выглядаць шляхціцы, якія ідуць у гэтым шэсці. То есть яны ідуць са зброі, дарэчы, са зброі, з бубнамі і барабанамі ідуць і мяшчане, кожны са сваёй карпорацыі. Так, гэта ўсё суправаджаецца пэўным рытмам, пэўнай музыкай. Чым гэта гучней, чым галосней, тым гэта цікавей. І нясуць яны, звычайна ідуць яны пад харухвамі. Калі мы вернемся назад, мы пабачым, так, што у нас гараджане, такі не вельмі добра бачна, так, белыя па баках, гэта вось якраз гэтыя харугвы, так, вось гэта цэхавыя харугвы, то есть якія паказваюць, хто за кім ідзе, якім парадку, які цэх найбольш вялікі, найбольш шаноўны. Вось. І менавіта такім жа чынам адбывалася перанесенне гэтага абраза ў 1616 годзе. Нягледзячы на тое, што аклады ён свае каштоўныя страціў,
і патрабаваў направы. Тым не менш, працэсія была вельмі значная. До 1635 года сваім коштам базыльяне ўжо справілі новы аклад, і хутчэй за ўсё тады менавіта у 17 пачатку 18 стагоддзя ікона была укаранавана. Гэта якраз мы можам пабачыць злева. Гэта значыцца, што яна паказвае, што яна шануецца як цудатворная. Гэта менавіта гэты статус у тым ліку пацвярджаўся на самым высокім узроўні, спачатку біскупаў, потым і папай, так? І гэта з'яўлялася прыкметай. Характэрнае гэтае ўкаранаванне было менавіта для уніяцкай ці для каталіцкай традыцыі. Аднак гэты цудоўны абраз, які каштаваў 500 злотых, то есть ён быў замоўлены хутчэй за ўсё у менскіх злотнікаў, ён да нас не захаваўся. Справа ў тым, што ў 20 стагоддзі з 1929 па 1932 год выйшла шэраг пастаноў савецкага ўраду, у тым ліку і Савецкай Беларусі, які прадугледжваў канфіскацыю. Спачатку апісанне ўсіх царкоўных каштоўнасцяў, потым іх канфіскацыю і размеркаванне для загод кантор. Як правіла, прадметы культу яны ўсе шлі на пераплаўку. Згодна з паведамленнем на 34 год у каталіцкіх касцёлах у Менску наогул не заставалася ні срэбраных, ні залатых рэчаў, а ў праваслаўных было канфіскавана фактычна да 39 года. Яны выбіраліся некаторымі партыямі. Першапачаткова яны складаліся ў пэўных месцах, адтуль яны найбольш каштоўныя рэчы адбіраліся на карысць музею, але звычайна увесь метал ішоў на, зварочваўся ў прыбытак дзяржавы. І таму мы маем толькі такое агульнае ўражанне па гравюры, якая была апублікавана бацюшкавым, і зараз вось гэты новы аклад, які у нас мы бачым справа, ён быў замоўлены ўжо праваслаўнай царквой, і зараз гэты абраз знаходзіцца ў нас у кафедральным касцёле. Так? Як мы бачым, знікае кароны, выява гэтай каталіцкай цудатворнасці, яна набліжаецца да такой традыцыі рускай праваслаўнай царквы на тэрыторыі маскоўскага патрыархату больш, то есть яна страчвае такія свае характэрныя асаблівасці, якія паказваюць набытаванне абраза на гэтай тэрыторыі, але тым не менш, вось ікона адна з немногіх святынь, якая шанавалася ў горадзе на працягу 16-20 стагоддзя, яна да нас дайшла. І трэба сказаць, што нягледзячы на ўсе намаганні мяшчан вярнуць гэты абраз праваслаўным, так, ці хаця б пабудаваць новы саборны храм і забраць яго з кляштарнага храма, таму што Святога Духа гэта ўсё ж такі быў кляштарны храм, і перадаць мяшчанам, у гэтым яно было адмоўлена. Перш за ўсё, казалася пра тое, што, па-першае, ўжо панеслі вялікія кошты на яго аднаўленне, на новы аклад. Акрамя таго, ён выклікаў якраз той пажаданы вынік, а менавіта зноў вернікі звярнуліся да уніяцкіх храмаў, таму што руцкі скардзіўся на тое, што цэрквы уніяцкія прыходзяць зубожылі, ад прыходу адпісаліся вернікі, і ўсе пайшлі да брацкай праваслаўнай царквы. То есть няма вернікаў, няма грошай, няма падтрымкі, няма прыхода. І вось як толькі была перанесена ў 1616 годзе гэты абраз, да унятаў зноў звярнуліся людзі. Акрамя таго, быў нанова створана брацтва, але ўжо ніяцкае, куды запісаліся, прымусова ці па сваім жаданні, гэта ўжо пад пытаннем, менскія бурмістры і лаўнікі. І такім чынам пачалося аднаўленне дзейнасці праваслаўнага брацтва і апекі менавіта над гэтым абразом. Праваслаўнаму брацтву пад апеку была аддадзена старая саборная царква, не Петрапаўлаўская, як мы увесь час думалі, Петрапаўлаўскі лічыўся гэта праваслаўным манастыром, а менавіта замкавая. Вернуты ім дазволілі пакінуць усе тыя каштоўнасці, якія былі пры абразе, пры тым, што землі якраз перадаваліся на карысць ужо уніяцкага брацтва, які апекаваўся над гэтым іконай. Што цікава, у такі апякунскі савет увайшлі на гэты момант уже не толькі мяшчане, а настаяцелі уніяцкага базыльянскага манастыра і прадстаўнікі ад магістрата. То есть такім чынам ажыццяўлялася сумесная апека над гэтым абразом, і гэтая святыня такім чынам засталася ва ўласнасці горада, але ўжо пад кантролем царквы, таго, чаго не было раней. Вось, здаецца, ўсё, што я хацела расказаць пра адзін з невялічкіх дакументаў. Я хочу сказаць, калі
Андрей Войцехович заходил, мы тут зим удокладнили. Не драўляныя умацаванні былі на менцы і у менцы на Світлачы, а дрэва-земляныя. Яны былі каркас драўляны і засыпаны абавязкова землёю ці глінай. Дзякуй. Дякую, Анастасія Анатоліївна. Поважані колеги, нас чекає ще кава-пауза, невеликий обід. Не зараз, а криху пізніше. Тому, да, коли ласка притримлюється регламента, ну, хвилин 15, не більше на виступлення. Так, наступний у нас докладчик Сокольчик Олена Едвардовна. Олена Едвардовна завсёды здзіўляе унікальнасцю сваіх навуковых распрацовак. На гэты раз яна нам раскажа пра гісторыю мінскіх падкідышаў другой паловы 19 стагоддзя. Калі ласка, Олена Эдвардовна. Добрый день, паважаныя ўдзельнікі. Дзякую за такую адзнаку. Пастараюся апраўдаць. І сапраўды з'ява, на якой сёння б хацела застанавіцца ў сваім дакладзе, па мерках сучаснага чалавека падаецца такой нязвыклай, экстраардынарнай, а таксама, можа быць, і нават непрымальнай. Але, як кажуць з песні, слоў не выкінеш, так і з гістарычнага працэсу з'яву таксама. Я ўпэўнена, што многія з вас нават сёння сустракаліся з такімі непрывабнымі назвамі, мянушкамі, як бастарды, байструкі, выганкі, семібацькавічы, гулявыя, прыгульныя, нават вырадкі. Так? І ўсе гэтыя назвы датычыліся дзяцей, якія нарадзіліся ад дашлюбных ці пазашлюбных адносінаў. Грэблівае стаўленне да жанчыны з незаконна народжанымі дзецьмі, ўспрыманне іх як сацыяльна непрымальнай катэгорыі грамадства накладвала на іх такі адмоўны адбітак не проста на іх лёс і будучыню, а таксама параджала шэраг супрацьпраўных дзеянняў, крымінальных з'яў. І вось менавіта падкідванне ў гэтым спіску такіх крымінальных з'яў можна сказаць, што адна з самых гуманных. І пра яе мы пагаворым. Праблема насіла надзвычай маштабны характар, узгляданы перыяд не толькі на нашай тэрыторыі, таму часта станавілася, скажем так, цэнтральным сюжэтам для твораў класічнай еўрапейскай літаратуры і нават сучаснай. Знайшла на сваю і своеасаблівую рэпрэзентацыю ў народнай творчасці. І вось на папулярных у расійскай імперыі карцінах-лубках, вы іх бачыце зараз на экране, да, яна таксама часта станавілася цэнтральным сюжэтам. Вось гэта такое графічная выява, да, як выглядала з'ява падкідвання дзяцей, а пад нізам знаходзіліся вершаваныя радкі. Песня «Падкідыш», ці там побач таксама раманс. Так? І вось менавіта пару радкоў з гэтай песні сталі такой назвай, я паклала ў назву свайго артыкула. «И от рождения несчастный, ты не узнаешь, где твой род». Таксама яшчэ адзін раз, таксама цэнтральным, скажа, такой тэматыкай праблема падкідышаў станавілася і для местнай перыёдыкі. У нумарах мясцовых газет пад рубрыкай «Мясцовыя хронікі і гарадскія здарэнні» часта праходзілі скупыя радкі, калі знойдзены, дзе, на якой вуліцы, ну і куды бывала адпраўлены якога ўзросту дзіцёнак. Часцей за ўсё гэта былі немаўляты, груднічкі, і бывала таксама дадаваўся допіс, куды іх адпраўлялі, у прытулак ці ў шпіталь. Па заканадаўству Расійскай імперыі падкідванне лічылася крымінальным учынкам, як я ўжо казала. І для яго пазначэння ў афіцыйных справаводчых дакументах сустракаюцца тэрміны «падкінуцце», «падлажэнне», «падброшанне» ці «аставленне». Але ўсімі імі тлумачылася адна і тая ж супрацьпраўнае дзеянне – гэта пакіданне дзіцяці без усялякай дапамогі ў месцах, дзе нельга было чакаць яго адкрыцця знаходжання іншымі, ці ў месцах, дзе магчыма яго хутчэйшае адкрыццё. Менавіта на апошнім, так, вось падкідванні ў людных месцах мы з вамі і застаномімся. З пункту гледжання юрыдычнай тэхнікі, канешне, заканадаўца размяжоўваў злачынства і крымінальную правіну. І пакіданне дзіцяці ў бязлюдным месцы, дзе яго выяўленне было больш малаверагодным, каралася сурова, больш сурова, чым пакіданне у людным месцы, дзе дзіцёнка заўважаць і захаваюць яго жыццё. Для вызначэння аб'екта злачынства прымяняўся прынцып узроставых абмежаванняў. І былі тры катэгорыі. Гэта ад нараджэння да 3 гадоў дзіцяці, затым ад 3 до 7 гадоў і трэцяя група дзеці ад 7 гадоў до того возраста, в коем он может снискать себе пропитание.
Што датычыцца менавіта падкідвання ў людных месцах, то гэта дзеянне кваліфікавалася не ўлажэннем о наказаниях, а артыкулам 144 Устава о наказаниях, налагаемых мировыми суддями. І вінаватаму ў гэтаму правапарушэнні пагражала толькі 3 месяцы арышту. Канешне, сама з'ява ў геаграфічным плане насіла больш гарадскі характар, дзе ў першую чаргу спрацоўвалі розныя аб'ектыўныя фактары. Гэта мнагалюднасць, малазнаёмасць, наяўнасць прыдатных месцаў. Ну, якія прыдатныя месцы? Гэта, канешне ж, дабрачынныя установы, установы апекі, кватэры заможных чыноўнікаў і простых людзей, бяздзетных таксама людзей. Вядома, Мінск, як буйны губернскі цэнтр, населены пункт, гэтыя гісторыі не маглі абысці стараной. І, у прынцыпе, паколькі гэта крымінальная з'ява, то яна, канешне, лягала на плечы паліцыі. Уся вось гэта вышуковая дзейнасць, ёй займаліся паліцэйскія служачыя. Калі прасачыць усю афіцыйную працэдуру, як яна адбывалася, то па заяве, вуснай ці пісьмовай у паліцыю часцей за ўсё дзіцёнка дастаўлялі таксама ў паліцэйскую частку. Паліцэйскі прыходзіў на месца здзяйснення злачынства, аглядаў яго, а таксама праводзіў павальны вобыск. Гэта апытанне 6 жыхароў ці 6 сведкаў, тых, хто знайшоў дзіцёнка ці знаходзіўся побач, ну і запісваў іх сведчанні, а таксама апісваў, у якім стане быў знойдзены дзіцёнак. Дзяцей знаходзілі ў вельмі розным стане. Некаторыя былі знойдзены з вельмі багатымі рэчамі. Так? Напрыклад, 16 чэрвеня 1860 года квартальны Трыдзенскі, ён стаяў у начной варце, выйшаў з першай паліцэйскай часткі на абыход і знайшоў каля брамы скрутак. Ён загадаў яго ўзяць у частку абыходным двум жандарам, Яўхіму Маскалёнку і Засіму Рускову. І ў скрутку ляжала немаўля мужчынскага полу, спавітая ў пялёнку, пакладзеная на малой падушцы, пад якім знаходзіліся 3 палатняныя кашулі, яшчэ пялёнкі, мяшочак для матраца, кавалак хлеба і 4 кавалкі цукру. Усё гэта загорнута ў прасціну, а на ножцы дзіцяці вісела запіска, што неахрышчаны і народжаны ад дзеўкі, якая па бедным стане не можа выхоўваць. Затым, па распараджэнні прыстава, хлопчыка ахрысцілі Александрам, а 18 чэрвеня ў Кацярынінскім саборы паліцыя атрымала копію метрычнага выпісу. Пасля прашукалі карміліцу, дзіцёнка ўзяла Францішка Янкоўская, пад распіску аддалі дзіця ёй на выхаванне з абавязковым указаннем згоды на ўстаноўленую суму выплаты ад казны. Калі зачэпак для вышуку вінаватых не знаходзілася, то паліцыя даносіла ў прыказ грамадскай апекі аб залічэнні падкідыша ў яго выхаванцы і далей прадстаўляла справу для меркавання па парадку. Крымінальная палата складала заключэнне і вызначала дзіця прылічыць у прыказ, скласці пратакол і разам са справай падаць на рэвізію зацвярджэння начальніку губерніі. Вось гэта такая класічная схема працэдуры, якая праводзілася па розшуку, скажем так, вінаватых у падкідванні. Сярод зачэпак, якія маглі служыць паліцэйскому падставай для знаходжання дзіцяці, гэта ў першую чаргу быў узрост, так? І затым запіскі, з якімі знаходзілі дзяцей. Узрост плюс-мінус, тыдзень, два, месяц, два, тры. Тады паліцэйскі правяраў метрычныя запісы акружаючых, гарадскіх, як каталіцкіх, так і праваслаўных храмаў, і калі знаходзіў запісы, то праводзіў расследаванне. Якія былі гэтыя запіскі? Запіскі, знойдзеныя пры судовых справах, яны носяць абсалютна розны характар. Некаторыя, вось як вы бачыце, так, яна дастаткова поўная, і па ёй мы бачым, што дзіця падкінула старонняя асоба, нават не маці. Так? Некаторыя запіскі зусім скупыя, так, вось там такая цыдулачка ўверху захавалася, так? То дзецкого хчона дана імя Болеся. Вось гэтая запісачка нарабіла вельмі шмат, скажем так, дадатковых рошчыкаў, таму што паліцэйскія дрэнна ведаючы мясцовую мову, так, і ўвогуле запіс доўга шукалі барбару па метрычных запісах. Так? Таксама вось такія каротенькія запісачкі, а ёсць і такія вось жаласлівыя вельмі з просьбай узяць гэтага анёлка, звяртаюцца да людзей, таму што кажуць, што ведаюць, што яны добрыя, што у вас няма сваіх дзетак і вы абавязкова выхаваеце гэтага дзіцёнка. Вось тут увогуле такая шыкоўная запіска, поўная
маці звяртаецца, абяцае, што будзе маліцца, кажа, што 100 раз цалуе стопы ног, толькі выгадуеце гэтае дзіця. Таксама ў гэтых запісках бачна, ахрышчанае дзіця ці не, у якім вызнанні, якое паходжанне. Вось гэтыя запіскі, яны такая добрая падстава для таго, каб зрабіць такі умоўны сацыяльны партрэт, а таксама і рэчы, з якімі знойдзены немаўляты. Так? Вось тут збоку нават бачым, што напісана, што ахрышчоны толькі з вады. А якія яшчэ рэчы прыкладаліся? Маглі быць гэта крыжыкі, у судовых справах яны захаваліся, таксама абразікі, іконкі, вось, як мы бачым на апошнім слайдзе. Ну, я хочу сказаць, што ў прынцыпе у тых судовых справах, якія разгледжаны мной, выяўлены, і вось менавіта запіскі ні разу не далі станоўчага вышуку. Таксама як і ўзрост. А што часцей за ўсё спрацоўвала? Ну, гэта чуткі абмяркуемай вінаватай. І вось менавіта яны і спраўджваліся. Напрыклад, 19 лістапада 1865 года ў калідор будынка, які належыў духавенству Мінскага кафедральнага сабора, вартаўнік, радавы Фларыян Куракевіч, знайшоў таксама скрутак і аб'явіў прыступ у другой паліцэйскай часткі горада. Гэта была дзяўчынка. Яна ляжала каля дзвярэй святара Кіпрыяна Місая, была загорнута ў цёплай на вавёрчым пуху пялёнцы і ў 3 палатняных пялёнках. На галаве мела ружовы кісейны з блакітнымі ступчыкамі чэпчык. Зверху надзета вышытая рубашка, пад галоўкай ляжала яшчэ 4 чэпчыкі, паспінак і кашуля. Дзяўчынкі ўзрост вызначылі 4 тыднямі. І вось, калі ўжо сведкі давалі паказанні, жонка вартаўніка Леонарда, яна ўспомніла, што праз пару дзён была на пахаванні памерлага пратэерэя Ануфрыя Мінкевіча і размаўляла з іх служанкай Юдысяй. І Юдысія яе цікавілася, як справы ў кансісторыі, на што яна адказала, што нічога такога асаблівага, а служанка кажа: як, вам жа ж падкінулі дзіця, і тут па горадзе ходзяць чуткі, што гэта дзіця служанкі актрысы Плонскай. Ну, зразумела, паліцыя за гэта зачапілася, пачалі шукаць і знайшлі падазроную. Гэта была мяшчанка Марыя Кавалеўская, 26 год, праваслаўная. І яна адразу прызналася, калі яе запыталіся, што яна прынесла сваю дачку ў калідор, папярэдне хрысціла яе Кацярынай, а причину подкидывания патлумачила, вельми коротко и стипло. Не имею средств, грудью кормить не могу, надо искать службу. Прижила с канониром 119-го пехотного полка Григорием Минкевичем, умер в начале осени 1865 года. Жанчыну подвергли церковному покаянию и, конечно, арешту на 3 месяцы у тюремном замку, как я казала попередне, по артикуле 144 Устава о наказаниях, налагаемым мировыми судьями. Суд, конечно, месца полечил людным, а дочку постановили вернуть мати. Я хочу сказаць, што вось менавіта станоўчага розшуку вінаватай вельмі рэдка адбывалася, таму што дзяцей падкідвалі спецыяльна так у цёмны час сутак, прыдатны да рознай пары года, у месцы, дзе якое спачатку, можна сказаць, было нелюдным, пасля было вядома, што людзі па ім пойдуць і гэтак далей. Цікава, што месцы звычайна традыцыйныя такія, як я ўжо казала, гэта дамы заможных людзей, чыноўнікаў, установы дабрачынныя, апекі, шпіталі. Але таксама і сустракаліся нестандартныя спосабы пакідання дзіцяці, проста на вуліцы маглі аставіць. Затым адна з жанчын прынесла дзіцёнка ў 1869 годзе, Марыя Палянская, і кажа, што яна шла з ігумена ў Мінск, каля лошацы сустрэла жанчыну з дзіцём, прапанавала разам пайсці, тая папрасілася адысці ў лес па патрэбе. І пакінула дзіцёнка і не вярнулася. Яна кажа, што дайшла да горада, прышукала мамку, то бок карміліцу, і пасля ўжо на наступны дзень з'явілася ў паліцэйскую частку, апісаўшы, як выглядала тая жанчына, але, канешне, пошукі выніку ніякога не далі. Знаходзілі таксама дзяцей у хлявах, у гноі. Узрост, як я ўжо казала, пераважна немаўляткі, але і былі такія дзеткі 2 гадоў, напрыклад, на Захар'еўскай вуліцы быў знойдзены хлопчык, які сядзеў закутаны ў коўдры з запісачкай, што ён ахрышчаны Іосіфам. Ён быў 2 гадкоў. Трэба сказаць, што дзеці часта пераходзілі з рук у рукі ад аднаго апекуна карміліцы да другой. Гэта быў такі дадатковы заробак. Плата ўстанаўлівалася рубль 20 копеек, але я хочу сказаць, што не заўсёды карміліцы пагаджаліся на такую
А плату прасілі больш і абавязкова ў сваіх падпісках казалі, што згодны, напрыклад, на 2 рублі ці на 2 рублі 50 копеек. Але вось гэтыя выплаты адказныя заўсёды выклікалі шмат валакіты, не заўсёды выплаты шлі ну, як бы памесячна, некаторым затрымлівалі і на паўгады і больш. Часто дзеці не дажывалі да свайго там, года, 2, вось паміралі, і гэта такая сумная як бы старонка ў гісторыі доўга 19 стагоддзя і не толькі. Трэба сказаць, што вось цікава, што склалася такое ну, дуалістычнае стаўленне да самой з'явы. З аднаго боку асуджэнне ў спрыняцці заканадаўствам як крымінальнага ўчынку, з другога боку у паказаннях сведках часта сустракаюцца, ну вельмі часта, я б сказала, там у процентах 75-80 справах, коли сведки сведчат, что никого не подозревают, а полагают, что сие сделано какой-то несчастной женщиной в таком положении. Так само, паколькі гэта все-таки была ну, з'ява супрацьпраўная, то не ўсе хацелі ў яе ўмешвацца, і часта, напрыклад, сведкі кажуць, што доўга ніхто дзіця не хацеў паднімаць. Там па прыказе толькі паліцэйскага ці іншага чыноўніка дзіця было паднята і прынята. Таксама, я ўжо казала, па пошуку карміліцаў звычайна не выклікала ну, пошук жанчыны, але і былі праблемы, здараліся праблемы, што прыставу прыходзілася самому аплачваць карміліцу, або доўга яе шукаць. Жанчыны пагаджаліся на нейкі тэрмін, напрыклад. Некаторых карміліц аплачвалі людзі, якім падкінулі дзяцей. Тут, канешне, шмат пытанняў у плане таго, што наколькі гэта было чалавекалюбівы ўчынак, ці таксама ўзнікаюць падазрэнні на магчымае бацькоўства гэтага чалавека. Што датычна прозвішчаў дзяцей, то сустракаюцца рэдка, але выяўленыя справы ў нашым нацыянальным гістарычным архіве ў Гродні, дзе сустракаюцца такія прозвішчы, напрыклад, як Саборніцкі, Падгайскі, Сасновыя. Ну, мы адразу бачым сэнсу, які ўкладваліся, чаму менавіта такія прозвішчы. Хутчэй за ўсё, дзе знайшлі дзіця. Ну, вось, як бы, вось такая вось карціна ў нас атрымоўваецца за справамі падкідышаў. Адзінае, што я хочу сказаць, што вось прыняцце гэтай з'явы як такой вось звыклай, традыцыйнай, да, яно накладвала свае такія асаблівыя рысы на вышуковую дзейнасць паліцыі, таму што вось пачынаючы з 60-х гадоў, 61-го года, справы, напрыклад, разглядаюцца 5-гадовай даўнасці, 10-гадовай. То есть паліцыя не спяшалася як бы іх разглядаць, тлумачачы, што такіх спраў вельмі шмат і што трэба шмат патраціць часу на пошук. Таму вось з-за даўнасці вінаватыя рэдка знаходзіліся. У цэлым жа разгледжаная з'ява, яна з'яўляецца такім люстраным адбіткам месца і статусу незаконна народжаных дзяцей і жанчын у грамадстве, што накладвала на іх шэраг прававых і маральных абмежаванняў. Дзякуй за ўвагу. Дякую, Алена Эдвардовна. Наступны докладчик Денисов Антон Владимирович. Тема выступления «Вывучение родного краю под руки белорусской Марсельезы» до стагоддзя Першай всебеларускай краязнаўчай конференции. Калі ласка, Антон Владимирович. Ну што ж, дзякую за ўвагу. Трэба адзначыць, што сапраўды зараз вельмі шмат юбілейных дат. І сённяшні мой даклад якраз такі пра першую ўсебеларускую краязнаўчую канферэнцыю, тады яе называлі проста ўсебеларускай краязнаўчай канферэнцыяй. Гэта падзея праходзіла з 29 лістапада па 1 снежня 1924 года ў Мінску на базе Інстытута беларускай культуры. У канферэнцыі прынялі прадстаўнікі ад усіх на той момант краязнаўчых арганізацый, гурткоў, таварыстваў, таксама прадстаўнікі ад Інбелкульта, таксама прадстаўнікі ад розных дзяржаўных устаноў, ад Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Беларусі, ад Цэнтральнага камітэта Саюза камуністычнай моладзі, Саюза прадстаўнікоў асветы і іншых. І гэта, канешне, быў даволі сур'ёзны ўзровень. Першая ўсебеларуская краязнаўчая канферэнцыя, яна дала штуршок да развіцця краязнаўчага руху, які вельмі хутка
выйшаў на першыя месцы па шматлікіх паказчыках сярод усяго Савецкага Саюза. На канец 1929 года, пачатак 1930 агульная лічба краязнаўчых таварыстваў і гурткоў дасягнула больш за 330, а колькасць удзельнікаў гэтых гурткоў, практыкуючых краязнаўцаў, больш за 10 000 чалавек, што на той момант на насельніцтва БССР была даволі вялікая лічба, вялікі працэнт. На урачыстым паседжанні удзельнікі канферэнцыі спявалі так званую беларускую марсельезу. Гэта вельмі папулярная песня тых часоў. Вось існавала некалькі варыянтаў тэкста. Аўтарства прыпісваюць розным дзеячам, у тым ліку, напрыклад, Уладзіславу Галубку. І я ўзяў той варыянт, які афіцыйна друкаваўся ў спеўніках, у падручніках тых часоў. І вось першыя радкі тэкста, які спявалі не на матыў французскай марсельезы, там была іншая мелодія. «Ад веку мы спалі і нас разбудзілі. Мы знаем, што трэба рабіць». І сапраўды вось Мінск у той час, акрамя таго, што ён быў маладой сталіцай Беларускай Савецкай Рэспублікі, цэнтрам дзяржаўнага, навуковага, сацыяльна-палітычнага, культурнага будаўніцтва, ён таксама зрабіўся яшчэ і цэнтрам краязнаўчай справы. І апошні радок таксама вельмі цікавы і таксама мае такі сэнс сімвалічны. Няхай нас сустрэнуць палямі, лясамі грамады працоўных людзей. Вось, намаганні краязнаўцаў па уцягванню вялікіх колаў працоўных, вучнёўскай моладзі ў краязнаўчы рух, яны былі адной з галоўных мэтаў. Ну і нужна таксама трэба заўважыць, што шлях да адкрыцця першай краязнаўчай канферэнцыі ён быў даволі цярністым. Справа ў тым, што яшчэ ў 18-19 годах на тэрыторыі Беларусі дзейнічалі некалькі арганізацый, якія ставілі сваёй мэтай менавіта краязнаўчую дзейнасць. І, канешне, у Мінску гэтай арганізацыяй было Мінскае таварыства гісторыі старажытнасцяў. Вось. Яно пачало сваю дзейнасць яшчэ ў 1919 годзе. У 1920 годзе падчас польскай акупацыі яна знаходзілася ў нелегальным падпольным стане, а пасля вызвалення Мінску ад белапалякаў, аднаўлення беларускай дзяржаўнасці, гэтае таварыства змагло дзейнічаць. Яно знаходзілася тады на базе другой мінскай савецкай школы, была мінская мужчынская гімназія па вуліцы Губернатарскай, сучасная Леніна. Будынак не захаваўся. Мэты гэтага таварыства было даследаванне гісторыі, этнаграфіі Беларусі, археалагічныя, гістарычныя даследаванні, захаванне спадчыны. Членамі таварыства з'яўляліся ў асноўным настаўнікі, савецкія служачыя, выкладчыкі, у тым ліку і Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Статут гэтага таварыства быў зацверджаны 28 снежня 1920 года. Затым у таварыства ўвайшлі ўжо вядомыя навукоўцы, такія як Уладзімір Пічэта, як прафесор Фёдор Турок, як Яўхім Карскі, вось, і, значыць, іншыя прадстаўнікі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Вось, гэты перыяд, ён яшчэ быў цікавы тым, што у 1921 годзе сіламі таварыства была зроблена адна з першых археалагічных экспедыцый. У 1921 годзе вось, археалагічная экспедыцыя па даследаванню тагдашняга
Ізяслаўля ці сучаснага Заслаўя. Былі праведзены раскопкі курганоў, быў сабраты багаты археалагічны этнаграфічны матэрыял. Даклады, матэрыялы па гэтай экспедыцыі яны былі заслуханы на пасяджэннях таварыства. Яны таксама былі апублікаваны ў розных выданнях таго часу. Таксама далей мы бачым, што Мінскае таварыства гісторыі старажытнасцяў яно збірала архівы, збірала бібліятэкі, мела сваю пячатку. Ужо ў канцы 1921-22 году старшынёй таварыства стаў прафесар, рэктар Беларускага дзяржаўнага універсітэта Уладзімір Пічэта. У той жа перыяд, у пачатку 1922 года, была першая спроба правядзення усебеларускай краязнаўчай канферэнцыі. На жаль, тады яна не атрымала поспеху, таму што не было сродкаў, не было яшчэ падтрымкі з боку афіцыйных уладаў. Справа ў тым, што краязнаўчыя таварыствы і іншыя таварыствы, напрыклад, таксама гэта Мінскае педагагічнае таварыства, Беларускае вольнае эканамічнае таварыства, які дзейнічалі разам з Мінскім таварыствам гісторыі старажытнасцяў, напрыклад, яны доўгі час не мелі афіцыйнага статусу рэгістрацыі з боку органаў дзяржаўнай бяспекі. Ну і, канешне, 1922-23 год – гэта той перыяд, калі ўзнікаюць розныя краязнаўчыя арганізацыі па ўсёй Беларускай Савецкай Рэспубліцы. І карысць ад гэтых даследаванняў, яна, канешне, робіцца відавочнай. Мы бачым, напрыклад, Віцебскае краязнаўчае таварыства, якое пачало дзейнічаць яшчэ ў 23 годзе, але ў той час зноў-такі былі праблемы з рэгістрацыяй, але ўжо ў 1924 годзе, калі Віцебск і Віцебская губерня ўвайшлі ў склад БССР, канешне, Віцебскае краязнаўчае таварыства атрымала магчымасць працаваць і адпраўляць вынікі краязнаўчых даследаванняў у цэнтр. Цікава, што акрамя Мікалая Івановича Каспіровіча, таксама вельмі важнай фігуры ў краязнаўчым руху, напрыклад, у кіраўніцтва гэтага таварыства ўваходзіў тады і Александр Антонович Сенкевич, вельмі цікавая фігура. Першы народны камісар аховы здароўя БССР, будучы рэдактар часопіса «Полымя», палітычны дзеяч, удзельнік першага нелегальнага настаўніцкага з'езда 1926 года разам з Якубам Коласам, з Янкай Маўрам. Ну і, канешне, у канцы 1923-го комплекс усіх гэтых умоў ён выклікаў стварэнне пры навуковым і даследчым цэнтры рэспублікі Інстытуце беларускай культуры Цэнтральнага бюро краязнаўства. Цэнтральнае бюро краязнаўства, якое пачала сваю працу яшчэ ў канцы 1923 года, а ўжо афіцыйна у 1924 годзе было зацверджана загадам Народнага камісарыята асветы пры Інбілкульце. Туды увайшлі такія цікавыя асобы, як Уладзімір Пічэта, Скандракоў, Мікалай Азбукін, Друшчыц, а таксама прадстаўнікі ад агітацыйна-прапагандысцкага аддзела ЦК КПБ, ад Галоўнага ўпраўлення палітыка-асветнай работы, ад Галоўнага ўпраўлення сацыяльнага выхавання і іншых. І ўсё гэта якраз такі і прывяло да таго, што Усебеларуская краязнаўчая канферэнцыя пры падтрымке Інстытута беларускай культуры, яна пачала сваю працу. Мы бачым, што гэтыя фігуры, гэта як бы калектыўны фотаздымак. Мы бачым, што сярод удзельнікаў ёсць шмат вядомых асоб, якія зрабілі вялікі ўнёсак у
айчынную навуку. Гэта, напрыклад, прафесор Іван Замотін, злева направа аўтар праграмы па збіранню вуснай народнай творчасці, Уладзімір Адамаў, Мінская даследчая балотная станцыя, Міхаіл Мялешка, Цэнтр архіў, Сергей Скандракоў, навуковы сакратар Інбелкульта Язэп Дыла, той же самы Александр Сенкевич, Аркадь Смоліш, Мікалай Каспярович, Анатоль Вольны, Ажгірэй, які той час быў таксама і дзеячам ад камуністычнага саюза моладзі, Васіль Самцевич, Мікалай Каспярович, і вось гэты чалавек, які наверсе ў картузе, гэта яшчэ зусім малады Кандрат Крапіва, які быў у той час інструктарам Цэнтральнага бюро краязнаўства. Рэзалюцыя першай усебеларускай краязнаўчай канферэнцыі улічвала шмат важных пунктаў, сярод якіх было лічыць краязнаўчую працу неабходнай прадпасылкай сацыялістычнай гаспадаркі, заклік да ўсіх партыйных прафесійных камсамольскіх органаў спрыяць краязнаўчай працы, утварыць уласнае навукова-метадычнае выданне, часопіс па краязнаўству, аказваць падтрымку краязнаўчым таварыствам і установам. Таксама вялікая роля надавалася захаванню архіўных крыніц, быў складзены спіс батанічных садоў БССР як навукова-даследчых устаноў. Пытанне Віцебскага і Магілёўскага дзяржаўнага музею, выдзяленне шматлікіх, таксама акрамя матэрыяльнай падтрымкі яшчэ і новых будынкаў, уцягванне ў краязнаўчую працу і даследаванне глебаў розных сілаў, мясцовых аграномаў, і вынікі былі, што канферэнцыя лічыць, што толькі ў цеснай сувязі з кіраўніком вялікай сацыялістычнай перабудовы жыцця Беларусі, з камуністычнай партіяй, пры дапамозе ўдзелу прафесійных работнікаў, шырокім удзела нашай камсамольскай моладзі, пры матэрыяльнай дапамозе нашага ўраду магчыма будзе паставіць на належныя рэйкі шырокую краязнаўчую працу і яе ведучыя арганізацыі. І вынікі гэтай канферэнцыі яны былі рэалізаваны, пачаў выходзіць краязнаўчы часопіс «Наш край», вельмі цікавае выданне. Па аналогіі, напрыклад, з расійскім часопісам таксама краязнаўства. У свой час Цэнтральнае бюро краязнаўства узначальвалі розныя вядучыя асобы, напрыклад, намеснік старшыні ЦБК Радыён Шукевіч-Трэцякоў, галоўны літаратурны цэнзар БССР, які ўзначальваў глаўліт, які быў цэнзарам, асабістым цэнзарам Якуба Коласа, рэдактарам «Беларускай вёскі». Таксама усе, хто ўдзельнічаў у гэтай краязнаўчай канферэнцыі, яны працягвалі займацца краязнаўчай працай і далей. Напрыклад, мы бачым навукова-даследчае краязнаўчае таварыства БДУ, сярод якіх мы бачым таго ж Пічэту, Сянкевіча, іншых. Напрыклад, у той жа час пачаліся краязнаўчыя вандроўкі, пачаліся краязнаўчыя экспедыцыі, і, як пісалі у выніках пяцігадовай працы Інстытута беларускай культуры, што акадэмічная навука знаходзіцца ў вялікай пазіцыі у мясцовых краязнаўцаў, таму што менавіта іх дадзеных, іх матэрыялах змест, і былі складзены шматлікія працы і навуковыя выданні. Коратка такі цікавы юбілей гэтай падзеі, і можна правесці, канешне, аналогіі і з нашай сённяшняй канферэнцыі, што краязнаўцы, канешне, даследавалі Мінск, і мы у якой-то меры працягваем іх справу. Дзякую за ўвагу. Дзякую, Антон Владимирович. Я нагадаю, што у нас у снежні ў інстытуце запланавана таксама канферэнцыя па краязнаўству Беларусі да стагоддзя Цэнтральнага бюро, таму запрашаем таксама прыняць удзел. Слово предоставляется Кривороту Анатолию Алексеевичу с темой «Минская наступальная операция Червоной армии и удел у ёй белорусских партизан».
Коли ласка, Анатолій Олексійович. Включається. Включено? Включено. Зараз ви виключили. Добрый день. Важное место у военной истории Беларуси займає операція Багратіон. Менавіта у межах яе была проведена Мінська операція, коли був вызволены Мінск, столиця БССР. У выніку першых 6 дзён наступальной операции Багратион войски 4 фронтов Червоной армии, переодолеваючи упартое сопротивление немецко-фашистских оккупантов, прошли с боями у заходнем напрамку от 80 до 150 километров у полосе шириной 520 километров от заходней Двины до Припяти, что бачно по карте. Советские войска разгромили буйные группировки ворога под Витебском, Оршей, Могилевым и Бобруйском. Были вызволены десятки городов и тысячи інших населенных пунктов. Агульные страты ворога склали больше за 200 тысяч солдат и офицеров. Склад группы армий «Центр» сократился на 13 дивизий и опинився у катастрофічному становищі. Нельга не адзначыць, што былі страты і сярод фронтоў. Напрыклад, трэці беларускі фронт страціў 51 тысячу чалавек асабовага складу, у тым ліку 11 тысяч загінуўшых. Страты другога беларускага фронта за такі самы перыяд склалі 19 тысяч 675 чалавек, у тым ліку 4 тысячи незваротнымі. Акрамя таго, страты былі і ў самалётах, бронетэхніцы. 27 чэрвеня 1944 года быў заменены камандуючы групай армій «Центр», і яго месца заняў фельдмаршал Модель. Па яго просьбе на заходні напрамак тэрмінова перакідваліся 5 пехотных і 3 танковыя дивизии групп армий «Поўнач» и «Паўночная Украина». Аднак гэтых сил оказалася недастаткова, каб закрыць пролом у немецкай обороне. 28 чэрвеня 1944 года Ставка ВГК Верховного Главнокомандующего своими директивами удокладнила задачи фронтам заходнего напрамку. У целом замысел Ставки Верховного Главнокомандующего на проведение Минской операции заключался у тыпком ударными частками сил 3-го и 1-го белорусских фронтов на заходящих на Минск напрамках и во взаимодействии с другим белорусским фронтом окружить, а потом разгромить основные силы 4-й армии и володать Минском. Так само предугледжвалася стварыць и знешні фронт окружения, каб не допускать падыходу резервов до Минска. Адначасова с Минской операцией 29 чэрвеня пачалася и Полацкая операция. Задача Полацкой операции не допустить падыходу с Прибалтики немецких резервов. Фронты без паузы пачалі выкананне директив Ставки ВГК на проведение Минской операции. Войски 3-го Белорусского фронту 29-30 чэрвеня уже вышли до Березины, и 1 ліпеня был вызволены Борисов. У боях за Борисов советские войска разгромили 5-ю танковую дивизию, ахоўные и эсэсовские части. Противник стратил только забитыми больше 8 тысяч солдат и офицеров. По завершении 3-го дня Минской операции головные силы 3-го Белорусского фронту захопили на заходнем березе Березины оперативный плацдарм глубиной 35 километров. Подчас наступления, акрамя Борисова, советские войски, маецца на увазе 3-го Белорусского фронта, 1 ліпеня вызвали Бегомоль, 2 ліпеня Лагойск, Смолявичи, областный центр Вилейку, так само 2 ліпеня и Красное. И тем самым перерезали чыгунку Минск-Вильнюс и изолировали минскую группировку ворога с паўночного захода.
У выніку прорыва оборончага рубежа на Березине противник, конечно, атрымаў вялікую пробоину у обороне другого белорусского фронта. Каб пазбегнуць пэўнай катастрофы группы армій «Центр», гітлераўскае камандаванне пачало перакідваць з Польши і ўсходняй Прусіі ў раён Мінска ахоўныя і паліцэйскія палкі, а таксама рабіла захады на ўмацаванне обороны вакол Мінска. Вот яшчэ, вот яшчэ одна схема Мінскай аперацыі. У Мінскай аперацыі другі беларускі фронт сваімі актыўнымі дзеяннямі пазбавіў немцаў магчымасці адарвацца і арганізавана адысці да Березіны. Пры пераследзе ворага, які адступаў, у часе злучэння фронту 29 чэрвеня фарсировали Друдь і 2 ліпеня Березіну вызвалілі райцэнтры Бялынічы 29 чэрвеня сумесна з воінамі 1-го беларускага фронта чэрвень 2 ліпеня і Березіно 3 ліпеня. Ход і вынікі мінскай наступальнай аперацыі шмат у чым залежаў ад дзеянняў 1-го беларускага фронта. Для непасрэднага наступлення на Мінск камандуючы Ракасоўскі вызначыў групіроўку ў складзе 3-й і 48-й армій, 2 танкавых карпусоў 1-го і 9-го. Прычым 48-я армія яна наступала ў напрамку Пухавіч і Негарэлава. Яшчэ одна групіроўка 1-го беларускага фронта, 28-я і 65-я армія. Дарэчы, трэба адзначыць, што 61-й беларускі фронт па складу быў самы магутны з усіх 4 фронтоў, якія ўдзельнічалі у беларускай наступальнай аперацыі. Была група яшчэ Плеева конна-механізаваная, якая вызваліла паслядоўна райцэнтры Любань, Слуцк 30 чэрвеня, Капыль 1 ліпеня. І пасля авалодання Стопцамі і Гарадзей была перарэзана чыгуначная лінія Мінск-Барановича, што пазбавіла асноўнай сілы групе армій «Цэнтр» магчымасці мець чыгуначную сувязь паміж Барановичамі і Брестам. Імклівае наступленне войск Чырвонай арміі на Мінск прымусіла камандуючага Модаля у вельмі важны момант адмовіцца ад атрымання Мінска. І 2 ліпеня ён загадаў неадкладна пакінуць горад, з якога акупантам удалося адправіць 45 чыгуначных составаў. Для обороны важной для своей войск чыгунки Мінск-Маладзечна была стягнута 17-я пехотная дивизия Вермахта. Значную допомогу фронтам Чырвонай армии у Мінскай операции оказали партизаны. Наконец вересня на территории Беларуси дейничало 102 бригады, 53 особные отрады. Самая великая группировка на этот час была в Барановской в области 26 бригад и 9 отрадов, в Минской 23 бригады и 5 отрадов. В период с 29 червня по 4 липня, это период проведения Минской операции, партизанские формирования протягивали наносить удары по коммуникациях противника. На чыгуначных линиях были проведены подрывы 36 эшелонов с боевой техникой, боеприпасами и харчами. Партизаны утрымливали до приходу советских войск плацдармы, мосты и переправы на реках Ольса, Березина, Птич, Свистлыч, Случ и не допускали рабования и знищения, ратовали мирных жихаров. Народные мсивцы своими силами и во взаимодействии с частями Чырвонай армии вызволяли от оккупантов города, поселки, вёски. Так были вызволены Плещеницы, Вилейка, Логойск, Куранец, Илья, Островец, Червень, Смолявичи, Капыль, Старобин, Любань, Слуцк, Столбцы, Городея, гарпоселок Рудинск. Справа ў тым, што вызваленне гэтых гарадоў адбывалася як ва ўзаемадзеянні Чырвонай арміі,
так і самостойно партизани визволяли, потім утримували до підходу совєтських військ. Вигнання окупантів з Мінська мало виключне значення для дальнейшего наступлення совєтських військ. Визволення столиці БССР почалося раніцею 3 липня, коли у город з північного усходу увірвався передовий отряд 2-го гвардейського танкового корпусу, затем з півночі до Мінська подошли части 5-й гвардейской танковой армии, это все 3-й Белорусский фронт, потом танкистов подтримали 11-я гвардейская и 31-я армия, так само 3-го Белорусского фронту, які так само войшли в город. І у середині дня у город увійшли части 1-го Белорусского фронта, другий танковий, у 1-й танковий гвардейський корпус і части 3-ї армії. До заходу 3-го дня липня город Мінськ був повністю визволений від окупантів. У котлі на усход від Мінська опинулися основні сили 4-ї армії, частка 3-й танкової армії і 9-й армії Вермахта. Вот он, Мінський котел утворився, і рішення ставки по ліквідації противника была ускладена на войске 2-го Белорусского фронта, и для этого были выделены 33-я армия, частка сил 49-й и 50-й армии при активном уделе формированию белорусских партизан. И в период с 5 по 13 липня в некоторых документах, и звичайно говорится, что до 11 липня были разроблены рештки 4-й и 9-й армии Вермахта. Про удел партизан у ликвидации Минского котла можно сказать, что на протягу 8 и 9 липня в околиці Мінська було стягнуто до 17 партизанських бригад, многие з яких одразу приступали до ліквідації ворожих груп. Партизани взяли під охову, брали урадові будинки, заводи, аеродроми і інші об'єкти. Провели більше за 15 боїв з 18 до 11 липня в околицях Мінська, розгромили рештки біля 10 батальйонів і рот окупантів. По даних штабов 2-го Белорусского фронту і його армії в боях з противником, узятим у котел, було знищено у котле 72 500 солдат, офицеров, ну и разбито там 950 гармат. Взяли у полон 12 генералов, у тим ліку і 3 командира корпуса. У гонор визволення Мінська був 16 липня був проведений мітинг працовних і партизан з уділом делегації 3-го Белорусского фронта на чолі з командуючим Черняховським і працовних города Горкого. Після мітингу відбувся парад більше за 20 тисяч партизан. Вот є, до речі, строєва записка. О, у ключі, Кирилл вже пішов. Есть строевая записка, что у параде приняли удел 31 бригада и 1 особный отряд. Минской и Полоцкой операциями завершился первый этап белорусской наступальной операции «Багратион». Было нанесено тяжкое поражение немецкой группы армии «Центр». Дякую. Дякую. Дякую, Анатолій Олексійович. Ну, у нас ще будуть питання Великої Отчинної війни розглядатися на секційних посідженнях, ну і буде час для обміркування. Наступний докладчик Дженджера Оксана Михайловна, загадчик відділу використання документів інформації Білоруського державного архіву кінофотодокументів, сумісно з Тратяк Оленою Івановною, ведучим архівістом Білоруського державного архіву кінофотодокументів. Зараз Тратяк Олена Ивановна. И у вас будет презентация, да, у нас так? презентация Зараз. фильма, но единственное, что кто его запустит. Зараз запустим. Запустят. Итак, я представляю Белорусский государственный архив кинофото фонодокументов. Основное время будет отведено демонстрации фильма. Коротко скажу, что в 1997 году
Фонда Белорусского государственного архива кинофотофонодокументов на хранение поступил документальный фильм «Магдебургское право. Альбом «Малое подорожье у средневечья белорусских городов». Данный фильм был снят Владимиром Николаевичем Сукмановым, режиссером киностудии «Беларусьфильм» в 1992 году. Съемки фильма проходили на территории таких городов, как Минск, Несвеж, Гродно, Витебск, городской поселок Ивья. Также съемочная группа выразила благодарность за помощь в создании фильма сотрудникам историко-краеведческого музея Гродно, Национальной библиотеки Беларуси, Национального музея истории и культуры Беларуси. Также в фильме были показаны старинные ремесленные предметы из коллекции Могильного. Сюжет фильма был построен на основе рассказа, как сказано в фильме, дословно, рублівця Белорусчины Спадара Левонтия Клока. В фильме, сюжет я пересказывать не буду, мы его сейчас с вами увидим. Фильм посвящен истории получения Магдебургского права белорусскими городами, устройства цехов, жизни горожан, мещан. Ну и также подчеркивалось, что белорусские города всегда были многоконфессиональными и многонациональными. Ну и одной из особенностей фильма является то, что снят он в 90-е годы и, соответственно, отражает немного эпоху того времени. Можно запустить фильм? Весь фильм мы, напевно, не поспеем поглядеть. Давайте хотя бы... 15 хвилин протяглости. 15. я могу предложить первую часть, Так, хотя бы жизнь по горожан часу. больше во второй. Добре. Коли ласка. Так и мы скоротили на 7 минут. Калі мне было 6 гадоў, мой дзядзька падарваў мне 120 кніжак. У 8 класе у мяне ўжо было
и проглядеть весь фильм? Не можно? Да, электронная версия есть этого фильма? Асобным чынам. Гэта магчыма, але не ў межах канферэнцыі. Ну, добре, зрозуміло. Ну, давайте тоді пойдем далей. Закончым. Калі вы не супраць. Так, у працяг гэтай тэмы Ремішэўскі Константин Ігорович, кандыдат искусствоведения, доцент, навуковы супрацоўнік Центра даследавання беларускай культуры, языка, літаратуры. Тема выступления – белорусская историко-культурная лента «Майдебургское право. Искусство киноповествования на иконографическом материале». Пожалуйста. Вялікі дзякуй. Уважаныя калегі, тыдзень таму я прапанаваў арганізатарам канферэнцыі звярнуць увагу на адзіны існуючы ў гісторыі беларускага не гульнявога, не ігравога дакументальнага кінофільм «Майдебургское право» альбо «Малое падарожжа ў сярэднявечны беларускі горад», нягледзячы на тое, што гэта лента, ну, такая з'ява адмысловая, таму, што была створана ў 1992 годзе. І калі вы дазволіце, як вельмі коротка пра асаблівасці тэматычныя і мастацкія, якія датычацца вось першай паловы 90-х гадоў. Ага, дзякуй. І яшчэ адно, я ведаю, што зараз нас слухаюць калегі расійскія, і ёсць мастацтвазнаўцы, якія вельмі цікавяцца папулярызатарскім гісторыка-культурным кіно дакументальным беларускім першай паловы 1990-х гадоў. Таму я адмыслова для іх перайду на рускую мову. Значит, в конце 80-х годов из белорусской документалистики полностью по ряду причин ушла тема человека труда, производственных процессов и все то, что было связано с так называемой, ну, скажем, документальной публицистической парадигмой послевоенного, так сказать, периода. Это даже стало, к сожалению, дурным тоном возвращаться в тот период к классическим, апробированным всем ходом истории, значит, документальным темам. А что пришло на смену? Хроника повседневности вместе с умениями снимать ее ярко и выразительно и достоверно ушло, а что пришло на смену? А на смену в 1990 году пришли ленты историко-культурного направления, которые на протяжении с 1990 по 1995 год стали мейнстримом. Почему я на этом акцентирую внимание уважаемых коллег-историков в стенах Института истории? Потому что подобного корпуса документальных фильмов, посвященных знаковым фигурам белорусской истории и знаковым, так сказать, событиям, в другие периоды практически не снималось. То есть это были отдельные ленты. А вот этот вот корпус кинофильмов, состоящий приблизительно из полусотни или даже чуть более лент, является, так сказать, своего рода уникальным, а для того периода это был мейнстрим, то есть главный доминирующий поток. Значит, в чем основная проблема? Вот мои коллеги Александр Борисович Долнер, я бачыў, трохи усміхаўся на вымаўленне, да, якое как бы дазволіў сабе дыктар при записи звука, значит, в этой ленте, там статут, там іншие как бы моменты. Это было начало, это была проба пера делать белорусскоязычные фильмы, это была первая проба обращаться к белорусским краеведам, краезнавцам и так далее, и обращать внимание на национальный материал. В чем основная была проблема организационная? В каждом учреждении, так сказать, свои скелеты.
И наука не исключение, и культура не исключение. Так вот, одним из таких скелетов, который очень сильно проявляется и сказался на художественном и научном качестве подобных лент, явился вопрос денежный, как всегда, который всех портит. Значит, традиционно авторами значительного числа документальных лент выступали и продолжают выступать на телевидении студийные или телевизионные редакторы. То есть та часть сметы, которая вот на это выделяется, она уже, так сказать, априори как бы считается их вотчиной. И вот появляются новые направления тематические, появляются новые герои. Ну вот, например, в 90-м году первые признаки того, что просветительское направление заняло центральное место. Фильмы «Олесь Гарун», «Размышления у палитры», посвященные белорусским живописцам XIX столетия, Вертани Михася Забейда, Кирилл Туровский, Иван Носович с волчьим билетом о судьбе Гроховского, «Земля» Тарашкевича, Филомат Томаш Зан. И редакторы начинают писать один про Томаша Зана, а другой про, значит, Ивана Носовича, не обращаясь при этом ни к искусствоведам, ни к фольклористам, ни к специалистам в области этнографии, ни в Институт истории Национальной академии наук Беларуси, к профессиональным историкам, потому что, обращаясь, надо делегировать тем самым, да, право этим людям выступить авторами сценария со всеми вытекающими, значит, последствиями. Извините, что я об этом говорю прямо и откровенно, но почему я считаю нужным это говорить в нашем корпоративном сообществе ученых, связанных с гуманитарной наукой, потому что, увы, эта тема продолжает у нас оставаться вельми болючей. Вот в этом году, когда мы празднуем 80-летие освобождения Беларуси, ряд российских телевизионных каналов решил выпустить несколько телевизионных фильмов, посвященных фронтовым операторам, погибшим в том числе в ходе освобождения Беларуси, и в частности знаменитой женщине-оператору, одной из 5 вообще существовавших в годы войны, Марии Суховой. И вот, значит, обратились уважаемые коллеги из российского телеканала к одному из наших крупных историков с тем, чтобы, значит, он дал интервью. Я не знаю, можно ли называть имя? Не обязательно. Хорошо, не буду. Этот историк, значит, добросовестно, значит, выполнил их пожелания, дал интервью. Они записали очень длинное интервью с запасом, а потом... Я хочу сказать, что этот историк обратился к товарищам из Москвы, чтобы они связались с вами, с Ремишевским, потому что он самый главный у нас специалист. Да, да, но Ремишевский хорошо знает моральный статус телевизионных работников из разных московских каналов, особенно негосударственных, поэтому Ремишевский сразу дал им категорическое «нет». Ну вот, то есть, кстати, как бы мы имеем примеры, когда, значит, материал, оказавшийся прекрасный материал, правильно наговоренный, с правильными историческими акцентами, богатый, да, но он-то, волшебная сила монтажа, в кавычках, заключается в том, что даже такой материал можно, так сказать, смонтировать таким образом, чтобы по-другому расставить акценты. Вот, именно об этом я говорю. Надо быть очень внимательным. Значит, почему заканчиваю буквально минута и обед? Значит, это принципиально. У нас на протяжении нескольких десятилетий мы пришли к тому в гуманитаристике и в белорусской в частности, что кинодокумент, хроникальный, документальный фильм и даже игровой является документом истории в той или иной степени после соответствующих уточнений, коррекций и так далее, и так далее. Но, тем не менее, я считаю необходимым заострить внимание уважаемых коллег и специально выношу на слайды названия фильмов вот из этого корпуса историко-культурного, да, потому что их тематика такова, что она так или иначе смыкается и с нашими исследованиями, и с нашими конференциями, и даже с нашими памятными датами какими-то, да, и, возможно, это может быть
полезно для коллег-историков, и поэтому я призываю, значит, сотрудничать с архивом кинофотодокументов. Я, как докладчик, значит, автор единственного каталога, который включает более 3000 фильмов, созданных за весь 20 век белорусским кино, и я лично аннотировал каждый из этих фильмов, готов дать любую консультацию и максимально широко, если это кому-то нужно, привлекать экранный материал. Венок Терновый Васильков Гениуш, Наша Нива Власов, Аркадий Смолич про период 18 года и так далее на основании Академии наук, а Радзивиллов, Изабелла Готовчиц сняла очень интересный фильм, где много снято, значит, в Польше, канцлер Лев Сапега, Рэха Збройного часа, Слуцкое восстание, вот Майдаборское право, органы Беларуси, об органах Семен Полоцкий, Семен Будный, Акафист Владимиру. И примерно еще, я уже не упомянул, еще, так сказать, 20 лент примерно таких же. Значит, в чем сила и слабость этих лент, и в чем они с точки зрения художественной друг от друга отличаются? Вы видите, вот даже очень сильный режиссер этого фильма, Вадим Сукманов, который всем своим предыдущим опытом показал, насколько он мощный, так сказать, режиссер, ну, в рамках публицистики советского образца, испытывал огромные проблемы из-за нехватки иконографического материала. Видели, да? Материал повторяются, объекты не соответствуют эпохе, ну и так далее, и так далее, и так далее. Значит, это умение накапливалось, значит, постепенно, и оно требует и, конечно, научных консультантов, и участия ученых, ну и просто финансовых средств для того, чтобы, значит, все это реализовать. Значит, заканчивая, значит, и обращая внимание на желательность нашего, то есть нас, ученых, участия максимально широкого в популяризаторской деятельности средствами экрана, хочу заметить, что внятность авторского подхода к истории в кино- и теледокументалистике, качество по нынешним временам редкостное, и исправить это положение, улучшить его, можем только мы. Дякую за увагу. Спасибо, Константин Игоревич. Уважаемые коллеги, хочу обратить внимание, что у нас секции будут проходить в Центральной научной библиотеке, которая находится здесь во дворе. 2 секции, да, в программе это указано. И 2 секции будут в Институте истории. Одна здесь, одна в 223 аудитории. После окончания работы секции мы встречаемся в этом зале в 17:45 для подведения итогов конференции. Просьба не опаздывать. А если раньше завершаться? Да, подходите сюда, если секція раніше. Так, можемо зробити зараз агульний фотоздимок. Можна підійти ось сюди, до сцени. Ну і у холі ось тут невелика така почастунок, кофе-пауза, де можна випити гарбати, з'їсти там чогось, коли ласка.